Добрый вечер. Добрый вечер. Сёння працяг Вікторыя 3 мы бярэм нашыя самалі і даводзім уже до конца віктарыянскай эпохі. У нас засталося 10-20 гадоў у гульне, але яны могуць падрасцягнуцца, таму што у нас зараз ёсць больш чаго рабіць, значна больш, чым было раней. У нашай краіне ёсць уже розныя фабрыкі. У нас робяць інструменты, розны тэкстыль, ёсць ліцейныя, ёсць нават гэтыя самыя рухавікі ў нас робяцца. У нас нават чыгунка І самае апошняе дасягненне нашай самалі ГЭС. Мы пабудавалі, маць яго, на пяску гідраэлектрастанцыю. Калі б гэта была пясочная электрастанцыя, я бы больш паверыў, калі шчыра. Бо, блин, што за капздец? У нас тут нічога не цячэ. Ось, нашыя самаліі наперадзе ўсёй планеты, ну, амаль наперадзе. Мы маем 59 месца па усяму сусвету. Мы маем некаторыя прэстыж, тэхналогіі і так далей, то бок мы салідная такая дзяржава. Ось, пакраху мы зараз выпраўляем нашу праблему. Калі мы захопім Антарктыду, калі яны дададуць такую магчымасць, можна захапіць Грэнландыю. Тут у Грэнландыі нават амаль паўстанне, яна зараз належыць Нідерландам. Як увогуле... А дзе увогуле Дэнмарк? А, не, пачакайце-ка, Дэнмарк гэта ж не тое. Так, давайте разбярэмся. Ужо раз палезлі, давайте разбірацца, хто ў іх галоўны. Дыпламатыя. Яны пад Нью-Гранада. Ага. Гэта іх лідар. І гэта вось тут. То бок яны належаць ужо гэтым самым. А чаму Дэнмарк адзначана? Ага. Я не ведаю, мы прапусцілі нейкую гістарычную падзею, але так атрымалася, што ад Дэнмарка нічога не засталося, літаральна нічога не засталося, акрамя вось Грэнландыі. Дэнмарк зараз, як яна? Блин, як яна перакладаецца, дайце-ка момант. Дэнмарк. А, не гэта, не гэта. Ласка, пераклад. Данія, вось, Данія. Дык вось, Данія у нас, яе вышыбалі увогуле, яна павінна быць вось тут, вось тут яна, мне падаецца, знаходзіцца, калі я зараз правильно яшчэ бы задзірнуў. Так, сучасная Данія знаходзіцца вось на гэтым месцы. Яе захапіла Ютланд, Скандинавія. Ё-маё, што? Скандинавія ёсць краіна такая зараз, не пытайцеся, гэта на месцы Швецыі. Якія належаць, як што мы прапусцілі нейкія цудоўныя магічныя падзеі ў гісторыі. Злучаныя Штаты зараз кантралююць Швецыю, і гэта іх калонія Скандынавія разам з Ісландыяй. У той жа час Дэнмарк быў выціснуты з Еўропы зусім і пасяліўся ў Грэнландыі. Грэнландыя стала... О, Грэнландыя. Данія стала у выніку калоніяй Новай Гранады. Гэта у Южнай Амерыцы. Тут нейкая кабзда адбылася. Мы прапусцілі нейкі замес вельмі моцны, пакуль мы тут сваімі праблемамі разбіраліся. Здымаю з паўзы, давайте пасачыць далей за намі. Вяртаемся до нашага пясочку. У нас праблема трошкі з бюракратыяй. Мы страчваем даволі шмат падаткаў з-за гэтага. Мы зараз пабудуем новыя, як яны называюцца, адміністрацыю дзяржаўную. А што робіцца ў Аўстраліі? У Аўстраліі зараз часткова Аўстралія належыць Брытанскай рэспублікі. Улуру частка належыць Злучаным Штатам. Гэта вы хто такія? Гэта паўстанне ўвогуле зараз тут адбываецца. Гэтая частка належыць Францыі. Ява... А што Ява тут... А, Ява... Добра, Ява тут захапіла частку яшчэ Аўстраліі. Не халера сабе. Окей. Но Аўстралія цалкам не поўнасцю кантралюе сваю тэрыторыю.
Ці гульня ішла, пакуль я не гуляў? Не, а яна не ішла. Просто мы настолькі заняты былі сваім кавалачкам пясочку, што мы не заўважалі ўвогуле глобальныя падзеі. То бок увесь час, пакуль я за апошнія 100 гадоў сядзеў сваімі справамі займаўся, тут пакрыху, ну, так-то паглядзіш, і па тыпу нічога сур'ёзнага. У Еўропе нейкі капздец. Амерыка, ў прынцыпе, выглядае, як і павінна выглядаць. Ну, Бразілію нешта трошкі паасунулі. Грао пара, вы хто такі ўвогуле? Дыпламатыя належыць французскай рэпубліке. Ну, так, ну, плюс-мінус. Як бы, плюс-мінус гістарычна гэта ўсё выглядае. Ось, Аргентына нават на сваім месцы амаль. Чылі, мне падаецца, трошкі больш захапіла, чым патрэбна, так? У астатнім, Брытанская рэспубліка, я скажу, трошкі сам па сабе дзіўны факт. Індыя ўсё яшчэ належыць Брытаніі поўнасцю. І Брытанская рэспубліка, калі што, трошкі каланізавала нават гэтага самага Кітаю. Што, наколькі памятаю, гістарычна не было. Я не ўпэўнены. Мне падаецца, Кітай адзіны, хто ўвогуле адбіўся ад Брытаніі. Я магу зараз блытаць, мне па гісторыі так сабе. Так. Прапануюць нейкаму чалавеку далучыцца да нас. А ты хто такі ўвогуле? Няма ніякіх рэфарматар, мелкая буржуазія. Зараз у нас пацыфісты. Ну давай. Добра. Наш пясочак. В нашым пясочку ўсё добра. Блин, ну што ж такое? Як наша індустрыя пашырыліся, яны сталі ўсё больш і больш важным кавалкам будучыні Варшангалі. Ну, гэта наша нацыя, частка Самалі. Так же сама, як і працоўны клас. Незвязаныя рухі працаўнікоў пачалі аб'ядноўвацца, працоўных. У нас прывід, які ходзіць па свету. Камунізм пакрыху тут у нас. Прывід камунізму ходзіць. Давайте. Можна сацыяліст, незадаволенасць сацыялістаў пакрыху расце кожны месяц. Так, у нас з'явіўся такі івент, які набіваем прагрэс. Што будзе, калі праваліцца, калі набярэцца поўнасцю? Калі праваліваецца, то сусвет, які трэба перамагчы, сусвет, які трэба заваяваць. Камуністы, анархісты і авангардісты будуць з'яўляцца ў мяне значна часцей. Але калі час сыдзе хутчэй, то тады у нас будзе проста перапынак ад агня. То бок у нас камуністаў будзе трошкі менш. Давайте мы навальніца набліжаецца абярэм, і у нас будзе больш радыкалаў даволі шмат. Так-то. Але прагрэс у нас будзе менш верагодна, што гэтая штука скончыцца. Так, давайте падзеі звязаныя. У нас лідар агітатара вырашыў пакінуць нашу краіну. Рэфарматар, вось гэта такі, які далучыўся. Ну, бывай. Ён толькі да нас далучыўся, адразу з'ехаў, такі вырашыў, ну і вас нахер. Якія справы, карацей? Гэтае паўстанне, ну як, не паўстанне камуністаў, а ідэя камунізма, зачэпіцца ў нас, калі гэтая палоска поўнасцю запоўніцца. Альбо скончыцца праз 4-6 месяцаў гэта скончыцца. То бок, мы можам на гэта ўплываць. У нас павінны быць, каб запаволіць яе, альбо, ну, паскорыць, нам патрэбна, каб яшчэ большую... Каб было як мага менш людзей незадаволеным сваім станам жыцця, а у нас незадаволеных сваім станам жыцця не тое, каб шмат, я скажу. Ёсць некаторы адсотак. Дзе там яшчэ раз? Ось, а як паглядзець, як канкрэтна
Што не так? Не магу нешта, на жаль. Абарона... О, мы можам прасунуць цікавы законапраект. Гэта... Як гэта штука азначае? Карацей, не проста права на сабранне, а яшчэ абарона прамоў. Ну, па тыпу тое, што людзі могуць выказваць свае меркаванні, вось гэта правіла, што людзі маюць абавязкова права не толькі на зборы, яшчэ на сабранне, а яшчэ на выказванне любых сваіх думак, і гэта права застаецца за ім. Вось. Это даволі складаны закон, каб прасунуць. У мяне, калі шчыра, у мяне яшчэ ні ў каго гэта ні за якую краіну у мяне не атрымалася яго прасунуць, таму што заўсёды былі нейкія групоўкі, якія альбо перашкаджалі, альбо я атрымліваў сабе больш праблем, чым вырашаў штосьці. Што гэта дае? Калі, дайце-ка я пагляджу, найлепшае самалюб у сусвеце. Што яно дасць? Ёсць розныя падыходы да гэтага. У нас даволі ўсё дэмакратычна. У нас ёсць права на сабранне. Ёсць яшчэ па тыпу дысідэнты па-за межамі закона. То бок тыя, хто не згодны, іх адпраўляюць, ссылаюць куды-небудзь. Так што крытыкаваць любую, просто факт крытыкі дзяржавы ўжо з'яўляецца нелегальным. Ёсць цэнзура. Мы актыўна цэнзуруем прэсу і не гарантуецца права на сабранне. Ёсць гарантаванне права на сабранне, то бок яны могуць збірацца і вырашаць, то бок маніфестацыі рабіць, у іх гэта права ёсць. І абарона слова гэта па тыпу дзяржавы яшчэ і падтрымлівае ў гэтым сэнсе. Што у нас ёсць? А чаму такая высокая непадтрымка? Хто нам будзе перашкаджаць? Мелкая буржуазія, нягледзячы на тое, што яны за мелкай буржуазіі, хутчэй за ўсё, мы гэта не прасунем. Нават нягледзячы на тое, што падтрымка 50%. Мы можам рызыкнуць і паспрабаваць. Дык вось, розніца якая? Права на сабранне ўсё яшчэ дае нам аўтарытэта, то бок кожнае гэта ўваход у якраз такі кансерватыўны варыянт з цэнзурай і дысідэнтамі, яно дае ўсё больш і больш аўтарытэта, якім можна выкарыстоўваць. Права сабранні таксама дае трошкі, і мы можам кантраляваць трошкі, у нас ёсць магчымасць трошкі па тыпу кантраляваць папулярнасць, падвышаць некаторых груповак. І яно больш эфектыўна было. Так, але калі мы вось гэта дазволім, то што ў нас будзе? На 25% хутчэй распаўсюджваюцца тэхналогіі. Загучыць ачмурэнна, людзі абмяркоўваюць што заўгодна, нават тое, што не зусім папулярна. І яшчэ, але ёсць невялічкі мінус. Калі на нас паспрабуюць хтосьці ўплываць, напрыклад, лобі іншай краіны, паспрабуе нашай краіне нешта зрабіць, у іх будзе, ім гэта будзе рабіць прасцей. Яны проста будуць карыстацца гэтым правам, каб рабіць свае справы ў нашай краіне. Мы паспрабуем прасунуць гэты закон. Можа, у нас трошкі яшчэ мы больш дэмакратычнымі станем. А што ў нас увогуле такое? Ёсць у нас яшчэ вар'яцкія нейкія законы? Мы ўсё яшчэ эканамічная сістэма трохі адсталая, але нам не зусім праблемная, аграрная. У нас яшчэ сістэма галасавання. Такая сабе. Не самая найлепшая далёка. Можа быць, яе нават атрымаецца. Слухайце, у нас ёсць... індустрыялісты не згодны на гэтую сістэму. Індустрыялісты. Так, нацыянальная міліцыя, масавы прызыў у нас адсутнічае. Так, што ў нас яшчэ? Гарантаваныя правы, гарантаваная свабода, але таксама да гэтага далёка. Мы можам, адзінае, можа, дададзім сакрэтную паліцыю, я вось думаю, менш рэвалюцыі, менш падаўлення. Так, можа быць, сакрэтную паліцыю сабе дададзім. Што не ідэальна, але, напрыклад, інтэлігенцыя не будзе вельмі згодная, але сакрэтная паліцыя можа нам быць карысным. Яшчэ правы працоўных у нас не тое, каб развітыя, зусім ніяк не развітыя. Нам для гэтага трэба дадаць у наш урад, дадаць яшчэ працоўных. Але іх папулярнасць не настолькі моцная, нам бы іх колькасць павялічылась, тогда мы дададзім іх ва ўрад. Так,
пабудавалі у нас адміністрацыйны будынак. А чаму ён толькі першага ўзроўня? Мы дагэтуль іх не будавалі? Паверыць не магу ў гэта. Давайте дададзім ім адразу самую высокую тэхналогію, якую толькі магчыма. Яны яшчэ больш бюракратыі будуць нам рабіць. Цудоўна. Праблему з бюракратыяй, я так разумею, мы і вырашылі ўжо адразу, імгненна. Дэманстрацыя, арганізаваная рухам, каб установіць прафесіянальную армію ў Вашынгале, іх жорстка разагналі. Так. І трошкі людзей пастрадала. Мы можам так наказаць, нам прыйдзецца наказаць адказных афіцэраў, бо інакш занадта шмат радыкалаў будзе ў нас. У нас даволі ёсць праблема з радыкаламі, калі шчыра. А радыкалаў больш за ўсё сярод працоўных зараз. Гэта яшчэ ўплыў камунізма частковы. Плюс у нас была нейкая непрыемная падзея ў мінулым, я не памятаю дакладна што ім не спадабалася. Вітаю, Локі. У нас, каб ты бачыў, у нас пясочак наш ужо стаў саліднай такой дзяржавай. На 59-м месцы, літаральна з нічога, мы маем дэмакратычную рэспубліку Самалі. У нас ёсць электрастанцыі і чыгунка. Можам нават тэлефоны пачаць рабіць. Можам? Не можам. Можам? Не можам. Добра. Дазналіся. Ідзем наперад да машын. Будзем аўтамабілі рабіць. Высокія тэхналогіі будуць. Так, абарона правоў. Слухайце, неблагія шансы на тое, што яно ўсё ж такі пройдзе. Давайте пагадзімся, што там у нас праблемы трошкі. Тайвань пабудова. Прыкладна так. Літаральна мікрачыпы было бы ідеальна, у нас пяска да халеры. У нас высокая адукаванасць. Наша адукаванасць была бы яшчэ вышэй, каб не праблема з тым, што у нас амаль уся краіна мігрантаў. 5/6 нашай краіны, 6/7 нашай краіны гэта мігранты. То бок амаль 85% Украіны гэта все мігранты. Калі будет вось мы зараз пашыраем наш інстытут школьны, то бок у нас будзе яшчэ больш адукацыі. Для гэтага нам бюракратыі патрэбны былі. Цудоўна, выпраўляецца сітуацыя. Бюракратыя пайшла ў плюс. Ці ёсць тут рэспубліка Мроя? А дзе яна павінна быць? О, тут нешта з Турцыяй разборкі і Аўстраві і Венгрыі. Цікава. Тут паназіраць бы за ўсім, што адбываецца. Яна ў сэрцайка, так. Яна заўсёды там, за што мы гуляем. Мы заўсёды рэспубліку Мрою робім. Так, а чаму у нас так не хапае доступа да рынку? Я вось гэты момант не зусім зразумеў. У мяне такое ўпершыню адбываецца і толькі з гэтай краінай. У нашай краіны, у нашага рэгіёна недастатковы доступ да рынку. Вось, толькі 79%. Але інфраструктуры у нас дастаткова. Ага. Гэта доступ да гандлю. Але у нас, можа, канвояў не хапае? Давайте, можа... вось я яшчэ будую порт. Я прадуманы, я ўжо это ўсё пралічыў. У мяне проста няма доступа да рынку, ён нейкі абмежаваны. Хутчэй гэта з-за таго, што ў мяне не хапае канвояў, якія бы суправаджалі гандлёвыя караблі. Зараз паглядзім, ці вырасце доступ да рынку. 85%? Выглядае, што быццам бы так. Калі зараз зноў яшчэ вырасце? Не вырасла. Яшчэ трэба пачакаць, альбо што? У чым праблема? Колькасць канвояў вырасла. Блін. Закон трошки правальваецца, які мы спрабуем прасунуць. Так, а што з табой не так? Колькасць падвышаецца, інфраструктура падвышаецца. У чым праблема? Я, можа, нешта не разумею. Shipping lane effectiveness. Так.
Моц. Угу. А ці рейдо може ёсць. Нас може блокують дзесьці. Ага, колькасць. Блин, все, глядите, все читаю, все глубей и глубей. Угу. Ну так, пишет, что зарежет от конвоев. Supply routes. А я могу неяк выставить по типу приоритет своим конвоям, каб яны суправаджалі так, тут трошки менш будзе, але я не бачу інфраструктура. Не, я все равно не разумею. Конвояў, вось яны выкарыстоўваюцца, можа іх не зразумею. Не, я ўсё роўна не разумею. У мяне быццам бы не хапае караблей, якія павінны сачыць, але ў нас хапае канвояў, у нас есть трошки нават дадатак іх. Можа яшчэ адзін порт пабудаваць, можа тады гэта выправіцца. Давайте яшчэ адзін пабудуем. Нам не праблема. Мы ўжо багатая краіна, мы можам сабе дазволіць розныя прыкалдэсы. Ну ладно, мы не настолькі багатыя, але ж чаму бы не? Электрастанцыя, вельмі шмат у нас уходзіць субсідыі, электрычнасць у нас амаль не выкарыстоўваецца, куды нам так гэтую электрычнасць запіхнуць? Яшчэ што-небудзь павінна працаваць на электрычнасці. Вы давайте на электрычных. Так, будете цудоўна. Таму што электрычнасць амаль не каштуе нічога. Аўтаматычная ірыгацыя, яна не патрабуе зноў жа. Што б такога прыкруціць, каб у нас вось, машынкі ёсць для тэкстыля электрычныя. І вось гэта можа выкарыстоўваць. Нам тэхналогіі тупа не хапае, каб зрабіць яшчэ больш выкарыстоўвання электрычнасці. Вось гэта можа. Тут вугаль патрэбны. Тут нічога я не зраблю. Давайте вось гэта трошки будем карыстацца. І вось гэтым цудоўна. Тут нам нішто не дапаможа. Тут не патрэбна. А ёсць сярод інструментаў нешта-то гэткае? Ага, машыны асабістыя. Трактары. Усё яшчэ не вырашае нашай праблемы. Ну так, электрычнасць, якую мы можам электрычнасць выкарыстоўваць, мы то і ўжо выкарыстоўваем. Я так разумею. Электракары, ну да гэтага яшчэ дарасці трэба. Тут хаця бы электрычкі бы рабіць. Калі што яны ёсць, мне толькі патрэбны электрычныя жалезныя дарогі, электрычныя чыгункі. Яны ў тэхналогіях мы вось яны знаходзяцца. Як далёка мы да іх можам пролезці? Нам акумулятары спатрэбяцца. І ў нас ёсць яшчэ две тэхналогіі, якія я жадаў зрабіць. Папярэднія трошки. Угу. Ну добра, давайте пакуль будем трымацца тых тэхналогій, якія яшчэ 9 гадоў да гэтага рухавіка. Ну, што парабіць? Давайте будем працягваць гэта рабіць. Потым выйдзем у электрычнасць. Альбо можа зараз у яе рвацца. Разбярэмся. Яшчэ разбярэмся. Тым больш, што ў нас зараз пачне больш падрастаць адукаванасць. Наш інстытут школы расце, нам па ходу прыйдзецца яшчэ один адміністратыўны будынак пабудаваць, бо яго не хопіць. Ну так, зараз спорт яшчэ зробім і пачакаем, таму што грошыкі ў нас падскончыліся. Што на што вы копіце грошы? Прыватны сектар. Прыватны сектар спрабуе пабудаваць яшчэ одну ліцейную. Не вельмі думаю, што гэта добрая ідэя. Я не ўпэўнены, таму што мне падаецца кошт сталі, не, сталь нормально прадаецца. І ў нас жалеза і інструменты танныя ў нашай краіне ўжо.
Адзінае, што вугаль нам прыходзіцца прывозіць з іншай краіны. Ну, адкульсьці яшчэ весці. Выглядае так, што паўстане, ну, збор камуністаў не адбудзецца ў нашай краіне, мне падаецца, у нас ўсё будзе ціха. Так, наше кіраўніцтва непрымальнае. Чаму? Што адбылося? А калі выбары? Калі выбары наступныя выбары 8 апрэля. Гэта яшчэ 2 гады. Мне што, зараз рэфармаваць дзяржаву? На што мы можам рэфармаваць? А гэта і найлепшая дзяржава ўжо. Чаму так нізка? Чаму такая як паглядзець, што канкрэтна ў нас? Чаму наша дзяржава такая непрымальная? Дзе гэта так это паглядзець бы? Я не магу знайсці. Я трошки не магу сабраць у сябе ў галаве. Я ніколі, у мяне такой праблемы не было, што ў мяне абраная ўжо, у мяне самая найлепшая камбінацыя. У мяне даволі высокая падтрымка дзяржавы, лаялістаў хапае, як бы. Так, фотографы. Легітымнасці можна дадаць. Вось ідэальная падзея. Вось зараз яна фатаграфіі пачнуць рабіць. Калі што, мы ведаем, што такое фатаграфія. У 1918 годзе Сомалі мае сваіх фотографаў. Каб вы разумелі. Гэта вам не гэта. Канвояў трошки стане больше зараз. Фракцыя ўнутры індустрыялістаў стала незадаволеным, таму што другая частка іх нічога не гаворыць наконт абароны свабоды слова. Ну давайте, яны вельмі актыўна жадаюць выйсці з індустрыялістаў, я згодны на гэта. Легітымнасць нашага ўрада падвысілася, і гэта добра. Таму што зараз мы на 68. Добра, легітымнасць важна. Это ўсё роўна самы найлепшы ўрад, які мы можам зараз сабраць. Нешта грошка у нас менш стала, мне падаецца, так? Я нешта не так... ну так, я ж пабудаваў некалькі будынкаў дзяржаўных, якія прыходзіцца субсідзіраваць, плюс яшчэ займаюсь субсідыямі на электрастанцыі. І гэта не вельмі добра, таму што зараз станцыя не акупаецца, яна сама сябе не падтрымліваць не можа. Ёсць верагоднасць, што мне прыйдзецца зняць субсідыі з яе, таму што гэта вельмі робіць... Яно зараз робіць вельмі танным што? Раньше. Так? Але на раньше ўсё роўна людзі не жадаюць працаваць. Эх. І няма куды прымяніць. Атрымліваецца, я зрабіў херню, калі зрабіў сабе гэтую самую электрастанцыю. Яна проста нікому не патрэбна глобальна. У нас няма лесапілак, на якія яна больш за ўсё бы выкарыстоўвалася. Давайте зменім субсідыі. Няхай яно хоць трошки, можа, збалансуецца і пачне зарабляць хоць трошки грошы, таму што электрычнасць... Ну, навошта нам субсідыраваць? Яна нікуды не падзенецца. Яна проста вырабляць менш электрычнасці будзе. Дайце. Я трошки паведамленні прыбяру. Жодні. Ну, цэнтр горада і гандлёвыя цэнтры ў мяне ўжо выкарыстоўваюць на максімум. Але гэта ўсё роўна жарт. Яшчэ б у мяне... ну гэта электрычнасць тут ад гэтага не пачнем. Вот у мяне ёсць электрычнае святло ў горадзе. Электрычнае святло ў 18 годзе у цэнтры Сомалі. У самым пясочкавым месцы, у якім зараз нічога не расце. Вось. Но гэта хоць трошки нейкае карыстанне. Яны зараз, можа, нават у плюс пайдуць па грошах. Не, ўсё роўна, людзі пакуль скончваюцца і прадаецца не... Вырабляюць яны больш, чым гэтага патрэбна на маём рынку невялічкім. Ну, нічога.
Зараз балансуецца. Паглядзіце, я спыніўся субсідыраваць электрастанцыю і пачаў зарабляць да халеры грошай. Я ж багаты. А чаму нешта нейкае рэсурс скончыўся рэзка на маім рынку? Што ў вас скончылася? Недахоп электрычнасці? У сэнсе недахоп электрычнасці. Толькі што яе ж было да халеры. Ага. Вось яна стала дарагая, занадта дарагая. Так вы, можа быць, усё ж такі пачнеце яе рабіць тады? Таму што яны літаральна там застаўся адзін чалавек працаваць. На ўсё і ГЭС. І кошты ўзляцелі зараз. Мне падаецца, недастаткова месц, дзе яно яшчэ патрэбна, хоць гэта электрычнасць. О, збалансавалася. Мне падаецца, зараз яно правалілася і стукнулася аб дно і зараз пачынае выпраўляцца. Вы ведаеце што? Гэта трэцяя па прадуктыўнасці электрастанцыя ў сусвеце. У сусвеце. Пятая на пятым месцы. Ну добра, кожны момант змяняецца. Блин. Я неяк разлічваў, што ўсё ж такі 53 месца, блин. Усё, людзі, яны зноў перананялі людзей, яно пачало перабалансавацца нармальна, і яны за гэта яшчэ і грошыкі зарабляюць. Цудоўна. Кошт электрычнасці зноў падае да вельмі нізкіх значэнняў, і ўсё, мне падаецца, вось яно тут будзе і плаваць прыкладна на гэтых узроўнях. Ну так, усё выглядае даволі файна. Што там у нас па закону? Закон ўсё яшчэ не прайшоў нават этап спансыравання. Ну добра. І у нас амаль з'явіліся грошы. Ведаеце, што я яшчэ адну пабудую яшчэ адзін будынак на гэты. Як ён? Адміністратыўны будынак яшчэ адзін будзе ў нас. Таму што у нас не хапае, усё яшчэ не хапае бюракраты. Яе ў самы прытык. О, перайшоў на наступны крок наше дамаўленне. Там, калі што, застаўся адзін чалавек, і ён быў інжынерам. Так што не. Адзіны інжынер на ўсёй ГЭС даглядае за ёй. Што такога яшчэ сатварыць? Створым самую ідэальную дзяржаву ўвогуле. Вось, адукацыю я жадаў паглядзець. Што у нас па адукацыі? Інстытут адукацыі на 3-м узроўні. Гэта падвышае асіміляцыю ўсіх тых, хто да нас мігрыруе. І яшчэ дадае нам дадатковы бонус таго, як хутка у нас людзі навучаюцца. Магчыма, я такім чынам выпраўлю праблему з тым, што ў мяне падае адукацыя толькі. Чым больш людзей прыязджае, тым менш у мяне адукацыі. Яна зараз амаль на тым узроўні, калі ў мяне адчыніліся мяжы ўвогуле. Так. Брытанская рэспубліка зараз зноў разбіраецца з Лахеем. Гэта адна з іх калоній. Там камуністычнае паўстанне. Там усю гісторыю, колькі мы 100 гадоў гэтага тыкаемся. У Лахеі нейкія паўстанні падымаюцца. Так, колькасць канвояў вырасла. А ці вырас у нас зараз доступ да рынку? Не вырас, я не разумею, як гэта працуе. Яна вось сама па сабе скоча туды-сюды. Якраз таки зніжана да 86 з-за таго, што эфектыўнасць лініі паставак зніжана. Зараз яшчэ... Кожная краіна, у якой патрэбна карыстацца морам, падтрымлівае сувязь канвояў, каб дастаўляць усё, што патрэбна для іх лініі дастаў. Агульная моц гаворыць аб агульнай колькасці канвояў у параўнанні з коштам канвою сярод усіх вашых ліній дастаў. Гэта базавая эфектыўнасць вашых усіх ліній. Што такое? Як мне паглядзець на спіс сваіх shipping лейнаў увогуле? Таму што supply routes, shipping lane.
А блін, а як мені даведацца, колькі ў мяне шыпінлейнаў гэтых? Таму што ён толькі падае. Шляхі паставак. Трошки падзнізім. Можа, у мяне тады вырасце доступ. Не вырас. Я не разумею. Да вось дзівосна. Як бы, просто я не бачу ніякай менюшкі, якая бы мне гэта растлумачыла. О, канвою зараз перастала хапаць. Ну добра, давайте яшчэ адзін порт пабудуем. Нешта порты мы будуем, а канвою колькасць зніжаецца. Я так разумею, якраз такі гэта і ёсць вось гэтая праблема. По типу, не хапаю тебе канвою, ну, блин, мы не будем выкарыстоўваць усе, мы будем выкарыстоўваць толькі тыя, які нам патрэбны. Давайте яшчэ больш канвояў. Пашырым порт наш. А што там у нас разрываліся нейкія лініі паставак? А я ж з іх грошы зарабляў. Давайте яшчэ раз пашукаем, каму мы можам заставляць нашых прыгожых рухавікоў. Каму яны яшчэ патрэбны? А ўвогуле што у нас? Мы даволі шмат зарабляем з кавы, што цудоўна, у Злучаныя Штаты Амерыкі. Мы зарабляем яшчэ... О, так у нас кошт канвою ў асноўным ідзе якраз такі на гэтую каву. Астатняе нешта даволі таннае. Трошки нормальны так заробак у нас яшчэ з керамікі. Што мы можам яшчэ такога добрага дасылаць камусьці з нашых суседзяў? Кераміка ўсё яшчэ упала ў цане зараз. Давайте знойдзем яшчэ кагосьці, хто будзе набываць яе шчасліва. Вось вы. Мне падаецца, я магу дазволіць сабе яшчэ адзін вось шлях. Добра. Зараз пашлі аднаўляцца, хутчэй за ўсё нейкі з шляхоў зараз зламаецца, у сэнсе, што яго кошты будуць непадыходзячымі. Канал знізіць кошт. Ну, вось гэты, калі Суэцкі пабудаваць, то ён знізіць кошт у некалькі разоў. Таму што дастава зараз ідзе, нагадваю, напрыклад, з Кітаю, альбо мне, альбо ўсё гэты кавалак, ён ідзе зараз агібае ўсю Южную Афрыку, і толькі тады ідзе ў Амерыку, напрыклад, альбо ў Еўропу. У асноўным праблема з Еўропай, таму што для... Калі глядзець так, ну, глядзіце, бачыце гэты шлях, так? Ён атрымліваецца насамрэч, ну, прамая лінія, так? І прамая лінія, ён калі загортваецца тут, то з-за таго, што мы ўсё ж такі гэта глобус, ну, гэта шар, то мы... Карабель плыве літаральна амаль па прамой. І гэты шлях, які можа падавацца длінным, ён насамрэч значна карацей, таму што скажэнне мапы ёсць яшчэ. Вось. І карыстаючыся гэтым, можна проста па прамой аплыць вось так, вось сюды, амаль, там трошкі загібаецца. Электракапалка. Нам усё патрэбна электрычна. У нас ёсць электрычнасць, нам няма куды яе падзець. У нас рухавікоў недахоп. Жудасны недахоп. А чаму так падляцеў кошт рухавікоў? Вайна нейкая? Што здарылася? З Брытаніяй нешта здарылася. Мы прапусцілі нейкую важную падзею? Давайте зараз яшчэ раз паглядзім на кошты на рынку. Магчыма, пачалося нейкае эмбарга. Вось, экспорт ужо невыгадны. Ужо у Кабул дастава не мае сэнсу. Ну і вось упаў наш торговы маршрут у куды? Юнан? Ладно, добра. Не вельмі патрэбна было. Рухавікі рэзка выраслі ў цане, і гэта вельмі перашкаджае. Ну як перашкаджае? Мы пачынаем зарабляць на гэтым, а кошт рухавікоў вельмі высокі. Бізнес рухавікоў узлятае да нябёсаў. Калі паглядзець зараз на яго графік, вось яно, прадуктыўнасць вырасла. Запад просто гіганцкі. Гэтым хлопцам было патрэбна будаваць... А давайте за свае грошы, можа, пабудуем. Якраз такі замест... Што нам порт мы рабілі, так? Нахрен порт.
будуем яшчэ адзін цэнтр з рухавікамі. І мы зменім зараз прыярытэт. Так. Прыярытэты. Будаўніцтва вось сюды. Ідзем вось і ставім на першае месца, ну, на другое месца. Няхай уже дабудуе гэтае. Мы можам яшчэ, можа, нешта прадаць. Угу. Але гэта не мы здабываем. Я не буду выкарыстоўваць сваё для таго, каб прадаваць штосьці, што належыць увогуле брытанскай імперыі. У нас за вялікага брытанскага рынку мы можам перапрадаваць тое, што самі брытанцы здабываюць у іншых сваіх калоніях. Вы паглядзіце нашу моц. Мы раней, калі 10-50 гадоў таму, адзін будынак прыводзіў да дэфолта нашу краіну. Дэфолт. Усе грошы ў краіне уходзяць на будынак, і мы толькі тады працягваем далей. Зараз мы будуем адначасова і прыватным сектарам, і самастойна яшчэ будуем, і мы яшчэ пры гэтым працягваем грошы зарабляць. Мне падаецца, трэба зніжаць падатак. Знізім падаткі, таму што гэта ўжо мы занадта чмурылі. Мы занадта багатыя. Чакаем далей. Зараз нейкае паведамленне з'явілася. Пачакайце-ка. Гэта ў прыватным... Я не разумею. Толькі што з'явілася паведамленне, што... Локі, глядзі, памятаеш? Ты скардзіўся, што за Южную Афрыку у цябе была праблема, што твае людзі ішлі працаваць і рабіць штосьці ў іншых краінах. Дык вось справа ў тым, што зараз брытанская імперыя траціць грошы на мяне, каб я пабудаваў у сябе фабрыку рухавікоў яшчэ адну. Гэта іх, гэта імі спансаваная поўнасцю рэч. То бок я пабудую за іх грошы поўнасцю. Яны проста праплацяць мне, таму што ім патрэбна. Індустрыя зараз рэзка. Цудоўна. Мы стронг. Мы настолько стронг, што ў нас інвестуе ўжэ нашы каланізатары. Няхай трацяць грошы, я згодны. Капіталісты хочуць купіць нашу зямлю. Паглядзім. Мне цікава, а хто будзе адзначацца тады у них як гэта сама? О, яшчэ адну. Кайфы. Толькі цікава, яны зараз чакаюць сваю чаргі, то бок, яны дачакаюцца дзяржаўнага сектара альбо прыватнага сектара зараз. Я толькі не разумею, ці прадукцыя застаецца на нашым рынку ці не. З-за таго, што яна робіцца ў нас, то яна ў межах краіны застаецца. На то, каб яе прывесці назад, я ўпэўнены, што яны павінны... Гэта зніжае кошт на ўсім рынку. Мы частка брытанскага рынку, правильно? То атрымліваецца кошт знізіцца для ўсіх. А грошыкі мы з гэтага атрымаем за то, што іх зробім. То бок яны не забіраюць сабе гэта. Як бы складана забраць гэта сабе, таму што мы частка рынка аднаго. Адзінае, што калі ў розных лакацыях знаходзіцца, то бок гэтыя же самыя рухавікі могуць тут каштаваць нічога амаль у мяне, як проста бруд. І пры гэтым дзесьці, напрыклад, ужо ў самой Брытаніі гэтыя же рухавікі будуць каштаваць даражэй, таму што іх трэба прывозіць.
Таму танней атрымліваецца, калі ўсё знаходзіцца ў адным рэгіёне. Пры гэтым нават калі два рэгіёна адзін каля другога знаходзіцца, кошт вырастае даволі моцна. То бок, ну і далее, каб усё ў адным рэгіёне. Таму можна зрабіць сабе, напрыклад, калі ў цябе шмат пераапрацоўкі, мае сэнс зрабіць індустрыяльны цэнтр і рабіць цэнтры, якія толькі здабываюць ресурсы. Важна яшчэ, каб людзей хапала, якія будуць працаваць. У мяне ў пачатку была асноўная праблема, што не хапала людзей, каб апрацаваць нават зямлю. Мы ж былі аграрнай краінай самым пачаткам. Зараз да нас прыязджаюць ужо інжынеры і працуюць у нас. Таму што ў нас тут усё добра, адукавана і цывілізавана. Уже з салідарнасці з ліберальнай партіі Робл Кінадід падтрымаў сваіх прыхільнікаў галасаваць за іх у наступных выбарах. Давайте падтрымаем гэта, няхай ліберальная партыя трошки атрымае сабе больш галасоў. Яна зараз і так у нас у дзяржаве знаходзіцца. Слухайце, гэта самае, фермеры аснавалі анархісцкі рух. Вау, то бок у нас анархісты ў дзяржаве? Можа, з-за гэтага у нас легітымнасць нізкая? Ну, лепей мы ўсё роўно не збярэм. Альбо толькі індустрыялістаў. То бок, калі мы ў сябе пад крылом збярэм толькі індустрыялістаў, так тады ў нас будзе трошки больш легітымнасці. Мне не падабаецца. Там у індустрыялістаў трошки свае дзіўныя адчуванні капіталістычныя над усім. Выбары праз 100 дзён. Рухавікі, фабрыка рухавікоў робіцца, але гэта зараз робіцца тая, якая за мае грошы. Глядзіце, пачалі будавацца. Пры гэтым... Просто, я так разумею, гэта вольныя літаральна... Як гэта працуе? Яны частку будынкаў майго сектара будаўнічага забіраюць сабе. Хутчэй за ўсё гэта патрабаванне нейкае, так? Як размеркаванне ў нас працуе? Законы, аграрнасць. 50% прыватнаму, 50% дзяржаўнаму. Ну тут няма ў нашым заканадаўстве. Я так разумею, што калі яны калоніямі, то яны маюць яшчэ нейкі кавалак свой. Не ведаю толькі, дзе паглядзець, які канкрэтны кавалак яны сабе забіраюць у нашым будаўнічым сектары. Падтрымка вольнай партыі. Кем ён... Што за лідар ён такі? Хто ён увогуле? Дэмакрат. Гэтыя карпараты. Зараз спрабую знайсці. У прынцыпе, ён не на тое, каб лепей. Так, дэмакраты не тое, каб... Не, пачакайце, у іх будзе падтрымка якраз такі галасавання. Давайте скажам, прапануем лідару зараз, хто тут у нас? Генералу стаць лідарам індустрыялістаў, таму што ён робіць зараз прамовы для індустрыялістаў у іх падтрымку. Давайте яго зробім. Тады мы можам уключыць, у прынцыпе, індустрыялістаў у сваіх, у свой урад і можам пару законаў прасунуць, пакуль ён будзе знаходзіцца ва ўрадзе, таму што ў індустрыялістаў падтрымка высокая. Індустрыялісты глобальна жадаюць не вельмі прыемных рэчаў, але лідар можа трошкі... Лідар уплывае на то, ён можа перакрываць сваімі жаданнямі, жаданні такія па тыпу агульныя для сваёй партыі. То бок, калі лідарам землеўладальнікаў раптоўна стане дэмакрат, то мы маглі б у пачатку гульні яшчэ лёгка змяніць сабе ўвесь урад. Тое, што чым мы ўдзяўбаліся доўга. Але верагоднасць гэтага вельмі нізкая. Альбо ўвогуле адсутнічае, я не ведаю. Я ніколі не бачыў, каб у пачатку, калі у вас літаральна манархія, каб у цябе з'явіўся лідар гэтых самых землеўладальнікаў дэмакрат. Так, рэфармаванне ўрада. Хто у нас перамог увогуле на выбарах? Ліберальная партыя. На другім месцы знаходіцца вольная партыя. Давайте перабудуем урад. Мы можам яго перабудаваць неяк. Зараз бягучы ўрад ўсё роўна самы найлепшы атрымліваецца. Што з законамі?
Мы можем закон просунуть на права працоўных? Не можем. Социальные законы не. А на голосование? Вау! Мы змянілі лідера, і зараз мы можем змяніць сістэму галасавання на самую адэкватную. Тыпу усе маюць права на галасаванне. Кожны чалавек. Пісьменны, непісьменны. Мне падаецца, пачакайце-ка. Так, кожны дарослы мае аднолькавы голас. Зараз мы гэта прасунем без ніякіх праблем. Ніхто не супраць. Таму што партыя індустрыялістаў зараз кіруецца дэмакратам. І яшчэ нейкі агітатар з'явіўся. Ну і халера з ім. Рэлігійная. Не, ідзе нахер. Агітатар. Ну, вы глядзіце, мы зараз яшчэ і перайдзем з галасавання грошамі на агульнае галасаванне. Цудоўна. Кайфы. Можа, нават мае сэнс зараз, ну, мы не тое, каб у нас удала ўсё на століке. Можна было бы яшчэ будаўнічы сектар пабудаваць, таму што у нас прыватны сектар зараз жадае будаваць і будаваць. У яго пакрыху ў чаргу ўжо рэчы становіцца. Фабрыкі ўгнаення зараз прыватны сектар пабудуе, мы же займаемся сваімі рухавікамі ўвесь час. Яны там падскачылі ў цане, мы ўсё яшчэ не кампенсуем усе неабходнасці брытанскага рынку. Мы хутка яшчэ і машыны пачнем будаваць. Там яшчэ заробім. Справа ў тым, што калі вайна, масавая вайна ідзе, час ад часу брытанскай імперыі патрэбна да халеры аўтамабіляў. Мы яшчэ і для сваёй арміі гэта зможам выкарыстоўваць. Тэлефоны ўжо каштуюць шмат. Можа, тэлефонамі заняцца? Ну так, у меня ж технологий няма, чым я. Мы ўсё яшчэ кантролюем толькі свой рэгіён. На жаль, нападзенне на прыймаць рашэнне, на каго напасці у нас няма нармальнага. Тут хутка ўжо поўная анексацыя адбудзецца. Мы не можем прымаць свае рашэнні, таму што мы не з'яўляемся незалежнымі. Таму мы не можем прымаць нейкія моцныя палітычныя рашэнні. Але без таго, каб мы былі пад падтрымкай эфіопскія капіталісты, паўстанне капіталістаў рыхтуюцца ў Эфіопіі. Падзялілася краіна нават ужо. Ого! Чырвоная пагроза. Паўстанне камуністаў камуністычнага рэжыма ў Аўстрыі распаўсюдзіла адчуванне кашмару, жудасці і недаверу сярод нашага супольства. Шмат гадоў шмат хто баіцца, што в Ашангалі таксама хутка падзе да камунізму. Супраць чаго паўстаюць капіталісты, падаецца, нейкія законы ўвялі, якія мне вельмі падабаюцца. Можна напужаць па тыпу, гэта можа адбыцца і з намі, гэта падзнізіць палітычную моц фермераў і працоўных. Можна сказаць, што гэта не сур'ёзна, нам няма чаго баяцца і з'явіцца два сука. Ніжняя страта ў нас значна больш вялікая па колькасці, правільна? Гэта 610 000 чалавек супраць колькі? 3000 чалавек. Таму, мне падаецца, мае сэнс сказаць па тыпу, да забейце, нічога сур'ёзнага. Тады шмат якія групоўкі пакрыху страць сваю палітычную моц, усе акрамя працоўных, і яны будуць трошкі нездаволеныя. Мы можам вытрымаць гэта, усе трошкі будуць нездаволеныя. Мы нават не заўважылі, каб бы нешта змянілася, калі шчыра. І у нас яшчэ больш лаялістаў. У нас вырасла падтрымка. І менш радыкалаў стала. Гэта цудоўна. І памятаеце вось гэты івент, ось ён толькі што закончыўся, па тыпу набірання сілы камуністаў у нашай краіне. Яна скончылася. Для людзей гэта адбылося ніяк, то бок у нас прайшло гэта ціха. Можна сказаць, што гэта трыумф для ўсяго в Аршангалі, і мы атрымаем сабе гэтак самага
Трохі легітымнасці, лоялістаў, колькасць будзе расці на працягу 5 гадоў, і працоўная палітычная моц працоўных яна знізіцца. І плюс яшчэ лоялісты сярод верхняй і сярэдняй страты. Альбо сказаць, што гэтыя рэчы ніколі не будуць такімі жа, як яны былі. Трошкі менш лоялістаў мы гэта атрымаем, усё столькі ж страты палітычнай моцы ў працоўных. Падтрымка сакрэтнай паліцыі і мілітарызаванай паліцыі будзе падвышана. І яшчэ больш лоялістаў. Ну давайте пагадзімся, нам бы ўвогуле сакрэтную паліцыю ўвесці. Будзе карыснай, калі што. Жанчыны не з ружамі, а з віламі. Слухайце, можа яна бянтэжыцца, можа трэба ўвесці... Ну, мы зараз максімальна прасунулі права жанчын. Далей мы пакуль не можам. У нас фемінізм не адчынены, мы не ведаем, што гэта такое. Таму што далей мы можам настаўляць іх на працоўныя месцы і яшчэ альтэрнатыва па тыпу, каб у іх было яшчэ права галасавання. Калі мы за бліжэйшыя 20 год прасунем галасаванне жанчын, гэта будзе таксама перамога, таму што ў мяне пакуль што ні за адну краіну гэта не атрымалася. Але у мяне былі вельмі такія кансерватарскія краіны, то бок, ну, вельмі кансерватарскія краіны. Так, петыцыя. Яны жадаюць, каб мы ўвялі пратэкцыянізм. А у нас ёсць увогуле шанс хоць правесці яго? Бо мне падаецца, не. Гэта не тут? Хутчэй не, чым атрымаецца. Праз шмат дэбатаў і ўсё гэта. Мы скажам... Я скажу, што мы паглядзім, што мы зможам зрабіць. Мне падаецца, не атрымаецца у нас ні халеры, калі шчыра. Узарваўся бойлер у адной фабрыцы. Шмат загінула і атрымала траўмы. Нельга эксплуатыраваць працоўных. Гэта зробіць у нас сярод верхніх слаёў. Давайте падтрымаем працоўныя саюзы. Нельга так? Яны павінны лепей сачыць за тым, што ў іх за працоўным станам. У нас пакуль няма ніякай абароны людзей працоўных, таму гэта толькі па тыпу мы можам выказвацца на гэтую тэму. У нас няма ніякага інстытута, які бы правамі працоўных займаўся. Увогуле, да яго таксама ў нас. Што нам для гэтага патрэбна? Каб хоць хто-небудзь жадаў гэтага. Ну, пакуль што галасаванне. Першую чаргу галасавання, таму што яно нам трошкі перашкаджае. І у яго нават праціўнікі з'явіліся. Блін. Што ў нас там з школамі? Ці у нас атрымаўся інстытут апошні? Ўжо ёсць. Слухайце, мы можам яшчэ далей пайсці. Давайте падвысім яшчэ адукацыю, будзем яшчэ развіваць гэты інстытут. Я магу сабе паліцыю радыкалаў менш будзе. У мяне, падаецца, мне хапае... Вось, я яшчэ паліцыю сваю буду развіваць. Так, брытанская імперыя дабудавала ў нас рынкі, гэтыя самыя, як яны, дзе яны, рухавікі. Вось, 7. Атрымліваецца, што брытанская імперія гэта у Бангкоку? Ага. Вось яны, інвестыцыі іншыя, якія ў нас зарабляюць, і працоўную сілу на нашым баку. Атрымліваецца, што з-за таго, што інвестыцыя была з іншага боку, у нас менш працоўных занята ў гэтых будынках, таму што гэта іншыя інвестыцыі. Але ўсё яшчэ мы на гэтым зарабляем. Ну і производства гэтых рухавікоў адбываецца продаж на маім рынку, таму мы зарабляем з гэтага ўсё ж такі. Сплошныя плюсы. Кошты, я так разумею, рухавікоў яшчэ. Не, ўсё яшчэ вельмі трымаюцца. Усё яшчэ вельмі дорага паўсюль. Я магу паглядзець, як увогуле на рынку з таварамі. Калі ласка, тавары, рухавікі дзесьці. Давайте по балансу, по запыту. Вось яны рухавікі. У мяне каштуе 71
рухавікі. Літаральна ва ўсіх суседніх там па 100 па 80 і далей. У Брытаніі унутры, ну так, мы робім гэтыя рухавікі, яны па больш высокай цане адпраўляюцца ў Брытанію. Няблага. Потому што на іх рынку яна каштуе даражэй. Ну, на іх лакацыях. Мы жа можам купляць яго па зніжанай цане, бо яго не патрэбна далёка перавозіць. Карыстаемся гэтым. А я магу таксама укладваць свае грошы у куды-небудзь? Па тыпу інвестыцыі, вось гэта ўсё. Я жадаю. Ну, гэта мае сэнс. Ну, я так разумею, што гэта прынята было не дзяржаўнае прыняцце рашэнняў, гэта прыняцце рашэнняў маіх людзей. Ну, па тыпу тых, хто жадае зарабіць на гэтым. На маіх капіталістаў, якія набываюць сабе, інвестуюць дзесьці па-за межамі краіны. Што гучыць як план, насамрэч. Таксама няблага. Фінансавыя раёны вось гэтыя. Галасаванне ідзе за законапраект. Калі мы яго прасунем, я буду супер шчаслівы. Гэта адна з самых найлепшых краін, развітых краін у мяне атрымаецца. Ну, у сэнсе сацыяльным больш. Эканамічным стане яна проста неблагая, стабільная краіна. У яе няма вялікіх праблем, мы нарэшце вырашылі праблемы са сваімі лаялістамі і радыкаламі, з якой з'яўлялася праблема вельмі доўга. А зараз людзей будзе больш задаволены. Пры гэтым галасаванне агульнае, яно вырашае гэту праблему часткова, таму што людзі літаральна проста галасуюць за таго, каго жадаюць. Ось, і моя мэта толькі фармаваць на аснове галасоў фармаваць такі ўрад. Верагоднасць прыняцця упала. Дэбаты прайшлі няўдала. Яшчэ некалькі разоў, і можа ў нас і не атрымаецца правесці гэты закон. Калі ласка, прайдзе. Верагодна, што ён пройдзе, ўсё роўна пакуль што вышэй, проста можа не пашанцаваць. Так. Можа, у мяне нешта па будынках змянілася, у мяне новыя тэхналогіі, можа, з'явіліся якія, што не бачу. Не, новых тэхналогій ніякіх няма. Ну і добра. А па тым тэхналогіям, якія я сам развіваю, што ў нас увогуле дадатковага? Бетон паляпшаны. Гэта добра. Няхай пашыраецца. Мы тут будзем яшчэ самі даследаваць гэтую частку. Працоўныя смены, гэта ўсё не вельмі важнае. Армія. Не той, каб у нас яна супер развітая, але пакрыху расце. Там караблі развіваюцца новыя ваенныя. А тут у нас, што ёсць, сацыялізм зараз развіваецца у гэтым напрамку. Добра. Так, зноў нешта вялікі недахоп. Зноў электрычнасці? Нічога, там разбяруцца, ўсё добра, яно самакампенсуецца зараз моя фабрыка. Закон. Мне падаецца, он толькі што прасунуўся. Далей яшчэ. Так. Ага. Карупцыйны скандал сярод індустрыялістаў. Давайте трошки... Трошки можна стаць... Карацей, мы ў гэтым трошки прымем удзел у гэтым іх рухе, скажем так. Верагодна, тады хутчэй будзе прымацца, наступны крок. Таму што іншыя варыянты ўсе зніжалі верагоднасць прыняцця галасавання агульнага, і гэта было бы праблемай. Так, трошки кудысьці я грошы страціў? Куды я на ў мінус? Чаму я пайшоў так моцна? Дзесьці заробкі ўпалі. У Ісакі, суседняй краіне, таксама Самалі,
Забаранілі публікацыю. Угу. Але у нас яе можна выдаваць. У іх ёсць па нашых законах, у іх ёсць права ну, апублікоўваць гэтыя кнігі. Гэта нашым законам не забаронена. Таму няхай публікуюць. Так, у нас у армии низкая организация. Мне подается из-за того, что генерал стал там политиком. Кокаиновый наркоман, психологичные проблемы. Но остается только один вариант. Абрали все себе генералом. Плюс-минус яшчэ адекватного. Няхай муштруе далей. Я говорил, что наши рухавікі ніколі не будут нормально зараблять. Ну, по типу кампанія по рухавікам. Я не меў рацыі. Яна зараз заробак яе. Што патрэбна? Так, і можна яшчэ... металічную кампанію. Яна яшчэ будзе зарабляць сабе грошы і будзе больш эфектыўнасць вырабу сталі у ліцейных падвысіцца. Цудоўная кампанія, тая, што была патрэбна. Больш сталі за меншыя грошы. Так, адукацыя яшчэ вырасла. Калі што, мы ўсё яшчэ працягваем па адукацыі агульнай нашай падаць, нягледзячы на тое, што у нас ужо 4-й, хутка будзе 5-й ўзровень інстытута адукацыі. Паліцыю яшчэ падвысім, і у нас паліцыя будзе, у нас менш, яшчэ менш радыкалаў будзе. Адкуль ён узяў кокаіну? Ды ён у нас і не забаронены так-то. Я думаю, тут нельга такое ўвогуле забараніць. О, чыгуначка. А гэта ўжо наш. 100% упэўнены. Якасны, прыгожы. У суседзяў такога няма. Ну ладно, ёсць у іх нешта. Але гэта я ўпэўнены, што мой. Так. Цягнічок. Так, узніклі дэбаты пры галасаванні. А які ўзрост узяць? Можна дазволіць варыянты 25 гадоў. Толькі дарослыя могуць сабе дазволіць. Тады акадэмікі і салдаты будуць незадаволены, таму што гэта, ну, занадта позна для іх. З'явіцца больш радыкалаў. Можна ўзяць кампрамісу 21 год, гэта сярэдні таго, што прапануюць іншыя, 18 гадоў. Ёсць тыя, хто не падтрымліваюць гэта, лічаць, што 18-годкі не павінны з гэтым, не павінна быць дазволу да гэтага. Хутчэй за ўсё будзе падымецца хваля незадавальнення з 18 гадамі, але я жадаю, каб яны таксама маглі галасаваць. Таму 18 гадоў, і зараз мы атрымаем прагрэс да рэвалюцыі. Хутчэй за ўсё. Занадта высокая, так. Занадта нізкі ўзровень дазволены для галасавання. Ну і халера з імі. Вось, пачынаецца рэвалюцыя, прагрэс за тое, каб пакінуць галасаванне па грошах. Але справа ў тым, што падтрымка не настолькі высокая і радыкалізм іх не настолькі высокі, каб прывесці да вялікага канфлікту. Адзінае, што верагоднасць таго, што я ўсё яшчэ не прайду галасаванне, ўсё яшчэ застаецца. То бок яна можа проста галасаваннем не прайсці. Рэвалюцыю мы перажывем, галасаванне не. Калі галасаванне будзе прыме такое рашэнне. Інстытут школ яшчэ падвышаецца. Асіміляцыя будзе проста чмурэнная. Людзі, якія прыязджаюць сюды, яны будуць больш хутчэй інтэгрыравацца ў нашу дзяржаву. Так, давайте-ка паглядзім. Увогуле, наша рэлігія суніцкая ўсё яшчэ на першым месцы. У параўнанні са 100% у пачатку гульні гэта 40% зараз, але ўсё яшчэ сур'ёзны адсотак. Так, папуляцыя. Самалі. Усё яшчэ дамінуе наше насельніцтва, і Самалі трымае найбольшую палітычную моц. Па размеркаванню ўжо сіл, насамрэч, 40% нашай дзяржавы гэта працоўныя. А палітычная моц больш за ўсё утрымліваюць мелкая буржуазія, насамрэч. Тыя, хто валодаюць крамамі.
Так, группоўка рэвалюцыянераў аграбіла дзяржаўны банк. А вы не адшмурэлі? Давайте іх пераследаваць, каб гэта хутчэй скончылася. 1 год у нас будзе страта ресурсаў. Мы так, блин, можам уляцець. Непрыемна. Мне не падабаецца. Мінус 2500. Дагэтуль кожны раз, калі паўстанцы гэта рабілі, мы улеталі у гэтай самай. У як яго? Блин. У дэфолт. Яны скаралі наш пясочак. Так. Мы зараз падвысілі падаткі, і мы кампенсуем, мы нават усё роўна працягваем ісці ў плюс. Дагэтуль, неважна, якія у нас былі падаткі, мы заўсёды уляталі ў дэфолт. Таму што наш прыбытак састаўляў 100. Пры самых высокіх падатках і пры самых нізкіх мінус 100. А тыпу мы на гэта не ўплывалі ніяк. Так, агульнае галасаванне, рэформа агульнага галасавання пагражае моцы, якую трымаюць шмат якіх палітычных фігур у нашай краіне. Некаторыя з которых выкарыстоўваюць свае палітычныя сувязі, каб спыніць прыняцце гэтага закона. Можна паспрабаваць з імі супрацоўнічаць, а можна сказаць, што не. Мы можам дазволіць сабе і сказаць, ідзіце вы нахрен. Але у нас застаецца толькі адзін сетбэк, каб як толькі яшчэ адзін штраф мы атрымаем, то гэта ўсё абваліцца, прыняцце гэтага закона. Што не вельмі ідэальна. Пратэстары, пратэстуючыя, падтрыманыя рыторыкай Шыры Афраха, адмірала нашага. Так, яны правялі марш у Мікдіша, у нашай гэтай самай правінцыі, патрабуючыя уплыву арміі супраць камуністычнага рэжыма Аўстрыі. Нам трэба выратаваць аўстрыйцаў супраць іх саміх. Ага. Гэта знізіць адносіны з Аўстрыяй. Але можна сказаць, што па тыпу вы, калі ласка, выкарыстоўвайце свае сілы на нешта яшчэ. Радыкалы так і так з'явяцца. Мы не будзем выкарыстоўваць... Мы не можам нічога Аўстрыі зрабіць. Хто мы такія? Людзі хоць і жадаюць гэтага і штосьці сабе ўявілі, там уцямілі ў галаву. Мы скажам, што няхай гэты Шыра Афрах ідзе сваімі справамі займаецца, хернёй нейкай страдае. Так, пасля гэтага галасавання паспрабуем прасунуць пратэкцыянізм. Можа, пашанцуем. Галасаванне хутчэй за ўсё не прайдзе, і тады ў нас будзе яшчэ 750 дзён, пакуль мы не можам яго прыняць. Так. Так, нейкі канфлікт у збройных сіл зноў. Фарах Дорэх, ты хто ў нас? Лідар мелкай буржуазіі. Прывабнасць проста няхай знізіцца у групоўкі яго. Кошт аўтамабіляў і рухавікоў у Брытаніі проста жорсткі. Мы калі ведалі, што такое рухавікі, а мы амаль ведаем, што такое рухавікі, яшчэ 4 гады нам гэта даведавацца, і мы маглі бы сабе забраць. А мы можам сабе універсітэт яшчэ пабудаваць, каб хутчэй гэта адбывалася? Можа, варта і рэальна яго пабудаваць? Грошай толькі няма. Асабісце з-за таго, што нас абакралі нас. Не, давайте пачакаем, хоць трошкі заробім грошай, а потым уже будзем вырашаць гэтым. Тэкстыльныя фабрыкі будуюцца. Цудоўна. Так, блин, яшчэ адно. Што б нам такое зрабіць? Зараз у нас праваліцца праект. Ну, давайте яшчэ грошай сваіх укінем, гэта падтрымаем рух. У нас 2%, што прымуць гэты самы законапраект. Дэбаты пакуль толькі правальваюць усё. Не шанцуем. Хутчэй за ўсё агульнае галасаванне не пройдзе. Індустрыялісты вельмі незадаволены.
А чаму яны не ўсё, лідар індустрыялістаў, пакуль ўсё ішло. Лідар індустрыялістаў змяніўся, і таму у нас такія праблемы з'явіліся. Літаральна, пакуль ішло прыняцце закона, просто змена лідара. І ўсё абвалілася. Эх, шкада. Там быў такі добры дэмакрат, а? Так удала, мы амаль прасунулі гэты закон. Не пашанцавала. Колькі у нас увогуле з насельніцтвам? Што ў нас? У нас, глядзіце, 16,3 сярэдні ўзровень жыцця, і нават самая бедная праслойка насельніцтва зарабляе неблага. Так, у нейкага... У нас скончваюцца караблі. Нам што, самастойна іх прыйдзецца зараз рабіць? Вы ачмурэлі? Манавары. Гэта... Ну, такое сабе. Калі мы пачнем рабіць самі гэтыя караблі, то такое себе будзе. На арсенал зноў напалі, вы задзяўблі. Але разгім. З арсеналам афіцеры будуць незадаволены. Манавараў не хапае. Можа зараз шлях на імпорт зробім сабе, каб нам хапіла гэтых караблёў. Дзе вы? А ўвогуле, у партах мы ўжо можам змяніць тып карабляў на больш новы, не? Індустрыяльны порт. Не бачу нешта. Вось ужо выкарыстоўваюцца паравыя рухавікі. А навошта нам гэтае самае? Яны ж нам нідзе не патрэбныя. Тут? Не. Для нашага флота яны патрэбны. Давайте увазіць іх тады. Што нам не застаецца нічога. Дзе вы? Манавары, вось вы. Будем закупаць іх дзесьці яшчэ. Усё яшчэ лічыцца, што ў нас іх не хапае. Так, у нас усё яшчэ лічыцца, што ў нас іх не хапае. Мы закупаем іх для рынка гэтага, але не зарабляем на гэтым нічога. Сэнса няма. Мы можам зарабіць да халеры грошай на опіуме, які робім нават не мы. Давайте. Продадзім вось сюды. І вось гэта. Мы будзем выкарыстоўваць свой апарат бюракратыі, каб атрымліваць грошы з гэтага. Альбо мы з гэтага не атрымаем нічога. Выглядае так, што мы заробак нулявы. Дзіўна. Паказваецца, што мы па тыпу заробак атрымліваем. Але я нешта не бачу, у нас толькі падае ўсё. Не ведаю, дзіўна. Дзіўна працуе. Калі глядзець на гэтыя лічбы, то мы заробак атрымліваем проста адшмурэнны. Але ж мы выкарыстоўваем... Я думаў, што калі ты гандлюеш таварам, якога ў цябе нават няма, я думаў, што ты ўсё роўна па тыпу ты траціш на гэта сваю бюракратыю і такім чынам заробак сабе атрымліваеш. Але заробак атрымлівае нехта іншы. Мы проста падвышаем такім чынам кошты гэтага тавара на нашым рынку. Па тыпу таму, што ён прадаецца зараз кудысьці ідзе, і яго проста менш становіцца на гэтым рынку. Дэбаты. Дэдлок адбыўся. Так. Інтэлігенцыя патрабуе збора тых самых узброеных сіл, каб яны дапамаглі ў прыняцці гэтага закону. Я згодны, таму што гэта падвышае верагоднасць прыняцця закону на 20%. Але гэта ўзмацняе яшчэ папулярнасць арміі. Што не такая вялікая праблема, калі шчыра. У арміі так амаль яны не папулярныя зусім. Працягваем. Бюракратыя у нас крыху падае, а яна дае нам бонус... хуткасць будаўніцтва. Не толькі патрэбна, калі шчыра. Зараз. Грошкі з'явіліся. Грошкі з'явіліся, але не зразумела чаго. У нас не упала, не скончылася яшчэ аплата за вось гэтай праблемы з банкам, то што нас страчваем грошы. Можа, гэта ўсё ж такі рынкавыя гэтыя пачалі прыносіць нам грошы. Спадзяюся, што так. Кошт кавы вырас. Добра.
Афіцеры, звязаныя з узброенымі сіламі, апублікавалі спіс сваіх нездавальненняў і патрабуюць хуткіх дзеяннях ад урада. Чуткі ходзяць, што яны далучацца да паўстання. Мы дапаможам ім, мы іх падтрымаем. Добра. Няхай іх моц вырасце. У іх моц настолькі нізкая, што гэта не змене нічога. Доктар, які звязаны, ён быў адзін. Мы ўжо з гэтым сустракаліся, мы ўпэўнены, ён быў адзін, там ні з кем не звязаны. Аднолькавыя падзеі, хацелася б трошкі больш розных падзей сярод. Ну, не, гэта проста з-за таго, што мы ў рэвалюцыі, кареш. Мы бясконцай рэвалюцыі правялі большую частку гэтай сесіі, ну, гэтых Сомалі ўвогуле. Так. Групоўка індустрыялістаў жадае прасунуць гэты біль, але гэта не задаволіць з таго, што мы пагадненне з імі зробім, трошкі інтэлігенцыя будзе незадаволена. Але нам трэба прасунуць гэта. Гэтае галасаванне будзе вялікай зменай для ўсёй дзяржавы. О, яшчэ... Так. Чуткі аб тым, што ўчынілі камуністы ў Аўстрыі, дасягнулі на нашай прэсы. І гаворыць аб парушэннях правоў чалавека і вялікай колькасці трубаў, якія запаўняюць галоўныя загалоўкі газет. Хто бы ведаў, што людзі могуць быць такімі варварамі, так? Да, няхай прайдзе. У нас з'явілася антыаўстрыйская асацыяцыя лобі ўнутры нашай дзяржавы, і нездаволенасць Аўстрыі з'явілася. Адносіны з Аўстрыяй такія сабе, асцярожныя, скажем так. Не ў канфлікце, але асцярожныя. Ведаеце, з такімі прыбыткамі, калі ў нас знізіцца вось гэтыя часовыя выплаты за нашага грабежа банку, мы не толькі падзнізім яшчэ наш... адукаванасць на максімальным узроўні. Я нават ачыўку за тое, што максімальны інстытут... Упершыню атрымаў сабе ачыўку за тое, што я развіў інстытут да максімума. Вау. Так. Працоўныя жадаюць далучыцца да... Некаторыя працоўныя жадаюць далучыцца да рэвалюцыі, да індустрыялістаў. Давайте паспрабуем іх трошкі прытрымаць. Так, добра. Рэвалюцыя спынілася, прагрэс яна не расце, аніяк, таму што, як я гаварыў, аніякай папулярнасці ў гэтага руха няма. Ён не настолькі высокі, каб яно перайшло ў сутыкненне. Ёсць толькі канфлікт зараз нарастаючы. Хутчэй за ўсё, закон пройдзе. Зараз верагоднасць нармальная. 40% за тое, што закон прымуць за агульнае галасаванне. 10%, што ён прасунецца проста наперад. 11% дэбатаў, што яшчэ можа затрымаць нас. І тое, што яго замарозіць 38%. Мы можам прайграць зараз, але не атрымаецца ў нас нічога. Але шанец ёсць. Шанец ёсць. Даволі высокі. Так. Вау! З'явілася арганізацыя, якая жадае падтрымаць новае заканадаўства. Гэта прагрэс будзе, і верагоднасць прыняцця яшчэ вырасла. Верагоднасць дэбатаў ўжо сышла на нет. Верагоднасць, што яна прасунецца на 10%, і атрымліваецца ў нас агулам больш за 60% таго, што яго прымуць. І 30%, што не. Так, на нашага канцлера паспрабавалі напасці. Гэта можа знізіць яго папулярнасць. Абвінаваціць каго? Лідара... Не, навошта нам гэтага лідара? Што ён жадае? Анархіст, лідар-анархіст. Можам яго папулярнасць знізіць? Ага. Гэта мы можам атрымаць адваротны эфект. Не вельмі хацелася б. Давайте просто схаваем нашага канцлера, пакуль, каб ён на публіцы яго не высоўваўся. Слухайте, мы зарабляем усё больш і больш.
Давайте мы... Блин, нет, давайте заробим хоть трошки грошиков. Нормально. І потом уже паспрабуем прасунуць гэта самае. Ну, мы ўваткнем яшчэ адзін будынак за гэты грошы. Хутчэй за ўсё гэта будзе альбо порт, альбо універсітэт. Я яшчэ не ўпэўнены. Мне падаецца, універсітэт будзе добрая думка, бо у нас не хапае трошкі універсітэта. У нас зараз не самае ніжняе, каб вы разумелі, ось, ну, прыкладна памеры гэта, я не ўпэўнены там дакладна якія рамкі, але ёсць ніжэй за 10 статус узровень жыцця. Гэта, скажем так, не хапае грошыкаў. Купім Антарктыду, неблага. Цукар-пясок? Так, дзякую вялікі за цукар-пясок. Вось. Мы можам ніжэй за 10 пунктаў. Гэта у людзей трошкі не хапае грошай на ўсё, па тыпу на ежу хапае, але яны неяк перабіваюцца. У нас у самага ніжняга ўзроўня па тыпу нашай краіне зараз 15. Яны жывуць сур'ёзна на шырокую нагу. Яны па тыпу гарадскія паважаныя жыхары. Гэта сярэднія, па тыпу самая нізкая ніжняя страта, самая бедная, у сярэднім столькі зарабляюць. Заробак нормальны, все добра. Блин, нам не пашанцавала і там заблыталіся ў сваіх законах і зараз гэта запаволіць. Давайте верагоднасць не будзем падвышаць, мы лепей атрымаем радыкалаў сярод бюракратаў, чым атрымаем сабе яшчэ падніжэнне. У нас будзе галасаванне агульнае. І я вельмі яго жадаю. Таму што тады галасуй, калі табе споўнілася 18, ідзі галасаваць. Табе дазволена. Галоўнае, каб паўстанне індустрыялістаў не пашырылася ў нас. Узровень жыцця яшчэ вырас. 15,6, а сярэдні ўвогуле 18. Ну, агульны сярод усіх слаёў насельніцтва, бо высокая страта ў нас мае 40. Гэта іх узровень жыцця. Кайфы. Таксама, мне падаецца, у мяне толькі калі я за Польшчу гуляў, то толькі тады ў мяне атрымлівалася неяк такі высокі ўзровень жыцця ў краіне. Так, умацаваны цэмент гэта будзе. А гэта ў нас дае, а я не памятаю, што ён дае. Я памятаю, што нешта карыснае. Дзе ты, вось ты. Хуткасць будаўніцтва. Добра. За тую ж самую колькасць ресурсаў гэта больш эфектыўна. Ёсць, закон прайшоў. Зараз будзе агульнае галасаванне. Легітымнасць нашага ўрада вырасце проста да нябёсаў. У нас усё замацавалася, грошай пачалі плыць да нас, таму што аграблены банк нарэшце штраф знік. Вось адзінае, што ў нас аўтарытэт упаў. Гэта нармальна, таму што зараз уплыў нашай дзяржавы будзе мінімальным. Мы здымаем усе увогуле нашыя указы, таму што іх трэба падтрымліваць нашым аўтарытэтам. Я лепей буду мець проста высокі ўзровень аўтарытэта вольнага, таму што тады прасцей прасоўваць законы. Мы зрабілі рух да лібералізма і эвент. Свабода, раўнасць, братства. Лідар інтэлігенцыі Кавад Схіцырі рынуўся ў эру ліберальнай палітыкі, якая абяцае больш вольнае супольства, дзе ўсе жыхары маюць удзел у палітычным працэсе. А сястрынства калі... У нас яшчэ няма тэхналогіі фемінізма. У нас пакуль галасаванне жанчынам не дазволена. Нам нават яго нельга паспрабаваць прасунуць. Папулярнасць секіры інтэлігенцыі будзе высокай. Давайте, няхай. Петыцыю на пратэкцыянізм. Я нават не ўпэўнены, што я зраблю гэтую петыцыю, нават калі пажадаю. Дзе яна? Меркантылізм, не, вось он, пратэкцыянізм. Можна прасунуць насамрэч. Давайте паспрабуем. Трошки перабудуем нашу. А чаму недахоп? Чакайце, што ім там не хапае? У вас недахоп
Транспортыроўкі? У сэнсе. У нас на чыгунцы народу стала менш працаваць. Чамусьці? Я не ведаю. Упала. Так. Вольны гандаль патрэбны. Так. Метрополита. Так, добра. Метропольская полиция. Петиция моя. Вольнадумства. Мне патрэбны універсітэт 3-го ўзроўня і галерэя мастацтва. Няблага. Метро. Яно пакрыху у метро, так это то на то і выйдзе. Чаму тут людзей не расце колькасць? Людзі, чаму вы не ўладкоўваецесь на чыгунку? Яна ж можна нармальна зрабіць грошай там. О, пайшлі. Усё, ўладкоўвацца на чыгунку. Добра. Метро ў пясочку, ну такая сабе, гучыць, як ідэя, калі шчыра. Давайте знізім падаткі. Альбо не, давайте пачнем будаваць яшчэ. Нам пабудуем 2 універсітэта і 3 галерэі. Ось так, раз, два. І раз уж такая... У нас усё яшчэ няма галерэя мастацтва. Давайте і яе пабудуем. 3 штукі. Гэтае вар'яцтва, ну, па тыпу бессэнсоўнае зараз тое, што я раблю. Але чаму не? Просто можна зрабіць квест. І ўсё. Сацыялізм адчыніўся. Пакрыху развіўся і на нашу краіну. Нічога мы з гэтым зрабіць не можам. Колькасць людзей адукаваных усё расце. Нас амаль мільён. Нас амаль мільён. Усё, возьмем цэнзуру, блакуем усё, толькі сацыялізм каб не прыйшоў. Не, нашыя людзі зараз ведаюць, што такое сацыялізм. То бок гэта як, ну, тэхналогія, але хутчэй, скажем так, яна прыйшла. Я нагадваю, што у гульне трошкі незвычайная сістэма тэхналогій. Сістэма тэхналогій, якія адчыняюцца, залежыць ад таго, што мы вывучаем зараз самастойна, то бок нашы універсітэты працуюць над гэтым. І яшчэ ёсць поінты, якія мы атрымліваем з-за таго, што у нас адукаванасць высокае насельніцтва. Яны самі прыймаюць рашэнне гэтае. Так, калі Ябаров сярод... Ён жадае паскорыць працэс, выкарыстоўваючы свае асабістыя сувязі ўнутры апарата. Ну, давайте. Індустрыялісты будуць трошкі нездаволены, але халера з імі, з індустрыялістамі, яны ўсё яшчэ нездаволены. Але хуткасць прымецца. Інакш мы не зробім петыцыю гэтую. У нас ёсць толькі 26 месяцаў, каб прыняць законы, які мы хутчэй за ўсё не прымем, калі шчыра. Чаму гэта тэхналогіі? Тэхналогіі ёсць трох дрэваў. Прадукцыя, то бок тое, што робіцца, ваенныя і сацыяльныя. Сацыяльныя тэхналогіі гэта тое, што хутчэй можа быць нацыяналізм, напрыклад, як тэхналогія, альбо гэтае самае, як это, абмен паперамі дарагімі, цэнзура, напрыклад, тая ж самая тэхналогія. Яны ў асноўным з карпаратызм, анархізм, панацыяналізм, правы чалавека, то бок гэта такого плана, як тэхналогія ідзе. Справа ў тым, што фемінізм як рух з'явіўся літаральна дзесьці вось у канцы віктарыянскай эпохі. Калі працоўных стала так шмат, што ў прынцыпе стала пытанне па тыпу, раней, ну, па тыпу у адносінах эканамічных чалавек зарабляў не тое, каб шмат увогуле. То бок яго прадукцыя, эфектыўнасць яго труда была, яго працы была не вельмі высокая. То бок ён производзіў не шмат. Калі пайшла масавая індустрыялізацыя, скажем так, узнікла лагічнае пытанне, а чаму жанчына не можа працаваць? Чаму яна павінна сядзець у хаце? Ну, па тыпу, які ў гэтым сэнс? І таму ўзнік некаторы канфлікт. Зразумела, былі тыя, хто прытрымліваўся кансерватызма, што па тыпу... Нагадваю, што адносіны яшчэ папярэднія 16 гэтых самых вякоў, стагоддзяў, было прыкладна такое, усе сядзяць па дамах і там працуюць. Па тыпу чалавек працуе не едзе кудысьці працаваць, ён працуе ў хаце ўсёй сям'ёй. Уся сям'я з'яўляецца адной адзінкай індустрыяльнай, скажем так.
У гэтай вікторыянскую эпоху гэта парадыгма змянілася. І наступствы вось яны па тыпу фемінізм як рух з'явіўся ну глобальна, скажем так, канкрэтна у індустрыяльным сэнсе. Вось гэта правільна сказаць. У індустрыяльным сэнсе фемінізм з'явіўся ў вікторыянскую эпоху. Там яшчэ першая мировая, так. Няма было кому працаваць. Мае сэнс. Гэта таксама тое, што падштурхнула. Вось. Не думаю, што гэта было асноўным. Я думаю, што гэта было адбылося нават без сусветных войн. Я думаю, што гэта бы ўсё роўна ўзнікла, таму што гэта пытанне з'яўляцца пачало паралельна з сусветнымі войнамі, таму што працоўных рук ўсё роўна не хапала. Фабрыкі будаваліся хутчэй, чым трэба было адукоўваць людзей. Трэба было, патрэбна была працоўная сіла літаральна з ніадкуль. Дзяцей заставляць працаваць было ўжо ўсё больш і больш небяспечна, таму што спатрэбілася адукацыя. Агульная адукацыя спатрэбілася літаральна для таго, каб было больш людзей, якія могуць стаць за станкі, каб працаваць за якім патрэбна нейкае разуменне. І дзеці ўжо для гэтага не вельмі падыходзілі. Так, а дзе ў нас порт? У нас праблема нейкая з канвоямі. Нам яшчэ... А куды ў нас усё ўцякае? У нас дефіцыт канвояў. Ну давайте пабудуем яшчэ партоў. Я не ведаю, як гэта выправіць. Які год у гульне зараз 1923. Справа ў версіях. Вам там выбачаюся, вам не хутчэй за ўсё ні халеры не бачна гэта. Справа знізу не вельмі важныя рэчы адбываюцца. Давайте я вам зачыняю, насамрэч, я толькі зараз зразумеў. У вас увесь час не тое, каб добра бачна інтэрфейс. Насамрэч, справа знізу не тое, каб шмат важна... адбываецца важнае, куды я гляджу, але справа зверху я часцей гляджу. Ось, справа зверху, 1923. Справа ўнізе я ў асноўным гляджу вось у гэта, у папулярнасць розных груповак. І гэта самае, мае якіны арміі, вось гэта ўсё. І паведамленні справа ўнізе ўзнікаюць незначныя. Космас асвойваць, ды куды мне яшчэ? Я не настолькі круты. Рухавікі на рынку у Брытаніі ўсё яшчэ на вельмі высокай пазіцыі. Яны вельмі купляюць усё. Але нам не патрэбна займацца будаўніцтвам яшчэ адной фабрыкі рухавікоў, таму што гэтым займаецца прыватны сектар. І няблага так займаецца. Прыватнага сектара, калі шчыра, даволі шмат ужо грошай. Яны ўсё больш і больш будуюць. Так. Пратэкцыянізм усё яшчэ прынимаецца і выглядае ўсё горш і горш сітуацыя. Інцыдэнт у шахце. Абваліўся руднік, і шмат якіх працоўнікаў апынулася ў цёмных шахтах. Наша рэакцыя можа быць такая, што гэта маленькія планта за прасоўвання індустрыі наперад. Можна сказаць, што гэта аб'юз звычайнага чалавека, і так нельга ўжо. Можна сказаць, што увогуле руднікі гэта праблема чалавецтва і па тыпу зачыніць нахрынак. Гэта пашкаджае прыродзе і вось усё гэта. Мы будзем гаварыць, што калі ласка, падтрымаем працоўных у гэтым выпадку, абвінавацім індустрыялістаў. А што гэта такое? Ты хто такі? У мяне нейкая... Воу, што з табой не так? Чакайце, давайте-ка я параўнаю. Глядзіце, я баг злавіў. Глядзім на звычайнага персанажа. Звычайны персанаж, яго роль, палітык, яго трэйты, чым ён асабісты, дыпламат, бігат, індустрыялісты, ідэалогія яго, краіна, ўсё астатняе ідзе, і партрэт, і імя, так? Што ў мяне тут? Персанаж, кіраўнік, і таксама яшчэ, я так разумею, ён паспеў памерці, нешта такое адбылося, я не ведаю дакладна. У яго ўзрост 1922. І гэта не, тут павінна быць па тыпу 20 гадоў. А тут 1922 гады. Ён Ісус. Не, пачакайце-ка. Так, ён Ісус. Мафусаіл? Не.
Ён невядома, імя невядома, ён кіраўнік чагосьці, яго ідэалогія, культура, краіна невядома, вядома толькі то, што яму ён нарадзіўся 1922 гады таму. Прыкладна у нулявым годзе. Гэта Ісус. Гэта Джизус. Ё-маё. І каб вы разумелі абсурднай сітуацыі, вельмі вядомая фігура сярод сунніцкіх клерыкаў, то бок царквы карацей, ён абвінавачвае умешванне камуністаў унутр варшангальскай прэсы і самога ўрада. Ён павінен даказаць гэта, паглядзець, хто абвінавачаныя ў камунізме. Гэта будуць у нас вяскоўцы. Ну, давайте скажам, што яму гэта трэба даказаць. Альбо не, там клерыкаў дастаткова. Не, давайте лоялістаў сабе лепей атрымаем. Што у нас яшчэ? У гэты вечар Максамут Ябаров, лідар Ябаров, не ведаю, лідар тых самых, як яны, групы працоўных. Ён зрабіў вельмі гарачую прамову на тэму пратэкцыянізма. Я згодны, падтрымаем яго. Маніфест на дзяржаўную рэлігію. Не, ніякай дзяржаўнай рэлігіі, ідзіце нахрен. Я не згодны. А ніякай дзяржаўнай рэлігіі не будзе. Так, у нас сярод нашых... універсітэты яшчэ развіваць і развіваць. Ну, добра. Можа, рэальна будаўнічы сектар нейкі пабудаваць, пашырыць яго? Не ўпэўнены. Першую чаргу нам трэба паспрабаваць прасунуць гэты закон, бо нас задзяўбуць гэтыя самыя фермеры. І выбары яшчэ праз 180 дзён. Цудоўна. Наш заробак расце, ўсё яшчэ не гледзячы на на тое, што мы будуем, нашы заробкі ўсё яшчэ растуць. Можа, рэальна прасунуць яшчэ адзін будаўнічы сектар, мне падаецца, гэта ўжо варта. У пошуках таго, каб павярнуць хвалю нацыяналізма у гонар ліберальнай партыі, Робл Кеннедзі зрабіў патрыятычную прамову ў адным з паркаў. Давайте падтрымаем гэта, ён малайчына. Партыя атрымае трошкі больш падтрымкі. Закон пачынаюць разглядаць. Слухайце, мы, можа, так яго і прымем? Няўжо у нас такая легальнасць дзяржавы такая высокая? Не, у нас не тое, каб высокая падтрымка дзяржавы. Нам трэба прайсці галасаванне. Хто ўвогуле выйграе? У галасаванні па агульным меркам пераможа зараз з-за таго, што няма галасавання па гэтым самаму. З-за таго, што галасаванне ідзе зараз проста ад колькасці людзей, працоўныя пачынаюць галасаваць за таго, хто ім больш падабаецца. І працоўныя, таму што ніжнія страты гэта большая колькасць людзей, яны галасуюць за ліберальную партыю, а не за індустрыялістаў. У індустрыялістаў самая нізкая падтрымка зараз. Дагэтуль яны спаборнічалі за першае месца ў адзінку, але зараз у іх будзе толькі 4% галасоў. 88% у ліберальнай партыі. Так, анархісцкая палітычная група паднялася супраць ліберальнай партыі, і яны прапануюць сябе як больш лагічную альтэрнатыву. Давайте падтрымаем хутчэй ліберальную партыю. Анархісты у нас, калі што, фермеры. Жыхары проста вясковай мясцовасці. Я не ведаю, як гэта перакласці. Мне... Гэта ў два слова ў ангельскай, мне ў галаву не прыходзіць ніякае крысціянства, не. Вяскоўцы? Ну, не зусім. Ну, вяскоўцы, хутчэй. Жыхары мелкіх гарадоў. Хаця, паглядзець на наш песок, і няма нейкіх гарадоў у нас увогуле. Дэмакратычная салідарнасць.
Робл Кеннадід, лідар узброєних сіл, виклав свою промову у підтримку вольної гандльової партії за її бясконце підтримку тих самих правоў на галасаванне ўнутры Варшангалі. Такім чынам індустрыялісты могуць атрымаць больш галасоў альбо не, давайте просто дадзім ім больш галасоў. У нас няма варыянта не падтрымаць іх. Тутэйшае, неблага. Неблага, вельмі неблагі варыянт пераклада. Блін, радыё на брытанскім рынке зараз паднялося ў цане. Яго пачаць рабіць? Дэбаты праваліліся наконт новага законапраекта. Ну і ладно. Калі яго не прымуць, незадаволенымі будуць толькі тутэйшыя анархісты, таму... Ну, скажем так, халера з імі. Эмігрэс. Мігранты. Хваля гэтых самых багатых эмігрантаў з паўднёвай Германіі пазбягае камуністычнага рэжыму Аўстрыю. Яно знайшло прытулак у Самалі. Так, якая прынесла хвалю гісторыі аб жахах рэвалюцыйнага тэрору. Так, як жудасна, як жудасна. Больш міграцыі будзе на 25%. Так, багатых эмігрантаў з паўднёвай Германіі. Разумееце, наколькі маштаб? Да нас едуць людзі, ратуюцца ад праблем у вольным, незалежным Самалі. Трагічна, трагічна. Падтрымка Саюзнай Рэспублікі зніжаецца сярод майго насельніцтва і прывабнасць міграцыі да мяне падвышаецца. Добра. Чакаем яшчэ далей. Мне падаецца, можна падаткі рэальна зніжаць. Давайте знізім. Занадта падаюць. Пратрымаемся некаторы час, потым, калі што, паднімем. Фінансаванне кампаніі. Некаторыя партыі, у асабістасці ліберальная партыя, у іх ёсць трохі праблемы з тым, каб сабраць грошы на сваю выбарчую кампанію. Так. Кожная партыя атрымае трошкі фінансавання. Я прапаную зараз, раней мы падтрымалі толькі адну, каб прасунуць свае законапраекты, але падаецца, у гэтым галасаванні і так пераможа ліберальная партыя на вельмі вялікіх пазіцыях. Мы патрацім трошкі рэсурсаў сваіх, і кожнай партыі будзе дадана трошкі грошай на свае выбарчыя кампаніі. Гэта мы атрымаем падтрымку ўсіх слаёў тады. Все роўно будзе прынята тое, што мне патрэбна, без розніцы, але падтрымачку мы свае трошкі папулісцкі рух зробім. Чаму бы не, правильно? Пратэкцыянізм усё яшчэ прасоўваецца, і часу на тое, каб зрабіць петыцыю ад тутэйшых усё менш. Прадукцыя і агітацыя. Як гэта, калабарацыя, забыўся, як слова будзе калабарацыя. Ну, карацей, у калабарацыі з анархісцкім супольствам, гэта парта наша, Юсуф Афрах, гэта іх лідар, ён зрабіў вельмі танную дамову і хутка распаўсюдзіў памфлеты ў падтрымку сваёй партыі. Так. Амбіцыёзны, і што ён атрымае? Папулярнасць, так? А што ён увогуле, Юсуф гэты? То ён сабе... ён і так падабаецца даволі. Завалім сваіх апанентаў у моры паперы. Давайте гэта зробім, тады моментума трошки падтрымкі будзе хутчэй распаўсюджваюцца галасы анархістаў.
Ну, тут глобальна не вельмі важна. Чырвоная рэвалюцыя, жоўтыя загалоўкі. Газеты, падтрымліваючыя інтарэсы індустрыялістаў, раздрукавалі шмат гісторый наконт рэвалюцыйных пажаданняў камуністаў унутры Варсангале, я не ўпэўнены, як нашу краіну ўсё яшчэ клічуць. Артыкулы апісваюць жудасныя карціны страйкаў і запланаванага тэрарызма. Так. Мы павінны ўзяць гэтую сітуацыю пад кантроль, альбо мы не можам атрымліваць паніку на сваіх руках. Калі мы гэта падтрымаем, то індустрыялісты яны стануць больш лаяльнымі, і мы атрымаем больш падтрымку мілітарызаванай паліцыі альбо асабістай паліцыі. Увогуле, што ў нас? У нас мне было жаданне прасунуць закон па тыпу сакрэтная паліцыя, а не гэты. Альбо індустрыялісты атрымаюць менш падтрымкі. Давайте, раз такая пайшла штука, мы просто на гэтую хвалю сядзем, мы сабе з гэтага больш бонусаў атрымаем. Тым больш, што лаялістаў больш стане. Лаялісты добра. Галасаванне скончылася. 87% галасоў ушло на ліберальную партыю, 7% галасоў на супольства анархістаў і на вольную партыю індустрыялісты гэта нашыя на 5%, усього 5% галасоў. Мы з наш бягучы ўрад і так самы моцны, які мы можам сабе дазволіць. Ён усё яшчэ застаецца ў нашым кіраўніцтве. Індустрыялісты трошкі незадаволены, у нас гэтым праблема невялічкая. А ў асноўным яны незадаволены чым? Тым, што я змяніў стыль галасавання на па тыпу універсальнае галасаванне. Гэта асноўная праблема, чым у нас незадаволены індустрыялісты. Але ім прыйдзецца з гэтым жыць. Нічога яны не зробяць. Таму што зараз іх уплыў вельмі разваліўся пасля гэтага. Так, з нашымі новымі універсітэтамі, аднім пакуль універсітэтам, хутка будзе другі. Наконт гэтага насамрэч, давайте прасунем незаўважна яшчэ 2 сектары для будаўніцтва. Гэта трошки рызыком. 2, мне падаецца, занадта. 1. Так, і яго паставім зараз увогуле, таму што ў нас не хапае поінтаў будаўніцтва. Мы можам увогуле яшчэ змяніць стыль будаўніцтва на стальныя будынкі. Давайте сталь будзем завозіць. У нас будуць стальныя зараз будынкі на нашым баку. Так будзе больш пунктаў для будаўніцтва. Бо будынкі занадта доўга ў нас ужо будуюцца, нам трэба хутчэй. Для нашага пашырэння мы трошки абмежаваны гэтым. Зараз яшчэ будаўнічы сектар пашырыцца. Раскол сярод мелкай буржуазіі. Яны там трошки раскалоліся, і можна атрымаць сабе бонус у падтрымку пратэкцыянізма. Ужо не першы раз гэтая падзея адбываецца. Яна адзначае, што сярод іх, сярод каго там, неважна ўжо, нейкай групоўкі з'явіліся людзі, якія адкалываюцца ад гэтай партыі, таму што жадаюць прасунуць канкрэтна гэты закон. Яны настолькі ў ім зацікаўлены, што нават перайдуць у іншую групоўку. Што нам толькі на руку. Будаўнічы сектар зроблены. Мне падаецца, усё роўна гэтага недастатку. Ён яшчэ толькі дадаюцца туды людзі, яны пачынаюць там працаваць. Так, давайте-ка паглядзім, як у нас запоўненасць будаўнічага сектара. Ну так, людзі яшчэ тут далучаюцца. Поспех у дэбатах. Добра. Мінус 8000 мы ляцім па... А чаму мы ушлі ўсё ж такі у мінус, так? Можа падвысіць падаткі? Не ўпэўнены. Мне падаецца, варта падвысіць падаткі. Альбо не. Альбо пражывем і так. Чаму б знізілася? Таму што я закупаю зараз ресурсы. Давайте падвысім падаткі. Няхай будуць. Галасаванне прайшло. Пайшло ў галасаванне наш закон. Добра. У нас з'явілася тэхналогія, якую мы нават не... Я, можа, не дагаварыў тады прамову сваю.
У нас ёсць пункты навукі, якія трацяцца на конт нашых універсітэтаў. Бо гэта тое, што мы дзяржаўна сказалі, давайте разбірацца ў гэтым. Але астатнія тэхналогіі, не, я дагаварыў пра гэта, то што астатнія тэхналогіі ёсць нейкім чынам проста выпадкова абіраюцца тэхналогіі, якія ведуць у іншых краінах. І яны могуць распаўсюджвацца на нас. Чым больш у нас адукаваных людзей, тым хутчэй яны распаўсюджваюцца сярод нашага насельніцтва. Такім чынам, і там, калі што, пунктаў можна, калі пашанцуе, атрымліваць значна больш, чым вы можете дазволіць сабе проста нават праз любую колькасць універсітэтаў. Таму адукаванасць вашага насельніцтва, яна так мае такі вялікі плюс. Але ёсць і вялікі мінус. Чым больш адукаванае насельніцтва, тым больш жаданне ўзроўня жыцця. Па тыпу адукаванае насельніцтва жадае жыць лепей. І вам патрэбна гэтыя патрэбы неяк закрываць. Так. Лідар інтэлігенцыі патрабуе, яго людзі не слухаюць, і ён жадае, каб усе слухалі яго. І ён жадае, каб мы ў гэтым падтрымалі яго. А я скажу, ідзі ты нахрен, што за дурнаватая рэч, каб сказаць. Так, Робал Кенадзіт ўсё яшчэ спрабуе прыняць, што-то нас спрабуе прыняць. Прафесіянальную армію, але ў яго няма амаль падтрымкі. Ну, давайте скажем яму, трэба змяняць табе нешта ў тваім рухе. Прафесіянальная армія. А што ўвогуле, які сэнс нам у прафесіянальнай арміі? У нас нацыянальная армія зараз. Яна гэта дае менш палітычнай эмоцыі ўзброеным сілам і рэгулярная армія маленькая, але мелкія фарміраванні могуць быць актываваны, каб абароніць свае дамы. Добра. Прафесіянальная армія. Так. Гэта больш палітычнай эмоцыі у якраз такі у ўзброеных сіл, і усе там будуць абавязкова, ну, па тыпу звычайная армія, карацей. Ну, не звычайная армія, а армія толькі прафесіяналаў. Туды ніхто больш не дадаецца. Але зараз бягучая, ну, па тыпу агульная такая штука, гэта армія з масавая з вялікай колькасцю прызыўнікоў. І ўсё яшчэ, ну, па тыпу большая частка арміі будзе прызыўнікі і невялічкая зусім рэгулярная армія. Індустрыялісты пакрыху супакойваюцца. А закон усё ніяк не можа прасунуцца. Што ж так не шанцуе яму? Просто не шанцуе закону. Дэбаты то правальваюцца, то паспяхова праходзіць. Алера. Так, мы па грошах улятаем нармальна, але мы можам падтрымліваць такі тэмп яшчэ. Мы галерэі мастацтва нават усе пабудуем, перад тым, як нам прыйдзецца нешта змяняць. Поспех у дэбатах. Цудоўна. Можна, калі ласка, ўсё ж такі прасуне гэты закон? Галерэя мастацтва амаль гатова. Калі шчыра, у нас галерэя мастацтва адразу даволі прадвінутая будзе, таму што калі ты пачынаеш толькі будаваць яшчэ без тэхналогій, у нас зараз будзе яна называецца па тыпу галерэя мастацтва, але гэта агульна увогуле, што вы можете рабіць, прадукаваць нейкае мастацтва. Зараз удакладню. Ёсць традыцыйнае мастацтва, ёсць рэалізм, ёсць фатаграфіі і ёсць фільмы. Гэта ўсё адносіцца да галерэі мастацтва. Мы абярем зараз фатаграфію і абярем, можа, незалежных гэтых самых мастакоў, каб яно больш было размеркаваная сістэма. То бок мы толькі выставы будзем рабіць з нашага боку. Яна больш камерцыйная тады атрымаецца у нас. Пратэкцыянізм прынята, петыцыя зроблена. Усе задаволены. Трэба думаць уже далей, што нам прымаць, але спяшацца не будзем. Ага, вось у нас і гатовая тэхналогія рухавіка ўнутранага згарання. Я не ўпэўнены, як яго, можа, я неправільна яго называю, але гэта дадае нам зараз наступныя магчымасці. Мы можам пачаць рабіць аўтамабілі. А гэта знізіць колькасць гэтых самых
рухавікоў у нас, але рухавікоў у нас і так дастаткова. Гэта падзнізі таксама выкарыстоўванне сталі. Але мы пачнем рабіць часткова наша фабрыка пачне рабіць часткова аўтамабілі, якія вельмі дарагія зараз. Ну, іх кошт на рынку ў Брытаніі вельмі высокі. Я возьму гэта. Усё яшчэ пакіну як ёсць. О, электрычныя рухавікі, гэта было бы самае цудоўнае, што мы маглі бы зрабіць. На жаль, у нас няма тэхналогіі гэтай. Што у нас увогуле па тэхналогіі будзе? Добра. Так. Гэта адно, а у нас здесь вакуумныя кансервныя банкі. Ну, добра. Шкляночки нашыя. Закаткі нашыя рабіць будзем яшчэ. У нас такая тэхналогія адсутнічае. Можа, я так гляджу, насамрэч на рухавіках мы зарабілі бы больш. Выглядае так, што так. Не нашмат. Кошт аўтамабіляў вырасце. Можа, рынок яшчэ паглядзім, што у нас. Ну, тут не тое, каб важна гэта было. Загадаем пясочак, будзем прадаваць. Ну, не кожны можа пабачыць у сябе ў хаце пясочак з Самалі. Вот у вас ёсць пясочак з Самалі? Няма. І вось навошта, як так жыць зараз? У горадзе можна кошт транспарту рэзка вырасце, таму што па гораду людзі пачнуць перасоўвацца на машынах. Кайфы. Яшчэ больш транспарту ў горадзе здабыча. Чаму тут не рэзка ўпала? Мы можам нешта неяк на гэта ўплываць? Я так разумею, людзі проста пакінулі гэтае месца. Тут можа нейкія тэхналогіі. Так ужо максимум тэхналогій. Тут электрычнасць можа выкарыстоўвацца. Пастэрызацыя. А дзе пастэрызацыя знаходзіцца? Як далёка яна? Вулканізацыя. Публічны транзіт. Што такое публічны транзіт? Я так разумею, гэта у нас нейкі івент. Вот. Рычашчыя... Як яны? Не рычашчыя. Слова. Равучыя рухавікі. Патрэбна больш аўтамабілей. Так. Калі мы, зразумелі маторную транспартацыю, транспорт на рухавіках, карацей, узнікае пытанне, ці патрэбна нам сканцэнтравацца на публічным альбо прыватным транспарце. Больш патрэбна аўтамабіляў і больш будзе вырабляцца рухавікоў. Альбо больш публічнага транспарта. І тады ўсё, што будзе атрымліваць у нас атрымліваецца цэнтр горада, ён сам па сабе як будынак, які прадукуе транспарты, сервісы, вось гэта па тыпу урбанізацыя. Вось, яна на гэтым публічным транспарце, яна тады больш заробак падушаць. Не, нам патрэбна больш рухавікоў. Таму што мы іх можам прадаваць. Нам гэта карысна. Самая дарагая рэч на брытанскім рынку гэта якраз такі рухавікі. Можна падвысіць колькасць вырабаў, але яна не будзе акупацца. Нават у мінус мы пойдзем з гэтым. Ужо не настолькі мае сэнс увогуле, мне падаецца. А чаму так дорага? Што канкрэтна у нас так падбівае кошт? Няўжо з-за таго, што рухавікі так шмат каштуюць, нам настолькі выгадней проста рухавікі рабіць, а не рабіць гэтых самых? Канвой яшчэ скончваюцца. Халера. Ну так, галерэя мастацтва у нас дабудуюцца ўжо, і парты няхай зробяцца. І на гэтым мы супакоімся. Так, вяртаючыся на нашай галерэі мастацтваў. Мы ўжо змянілі, так. Яны нічога не прадукуюць пакуль. Ніякай прадукцыі няма. А чаму? Таму што не настолькі патрэбна мастацтва нашае усім. Але нам гэта патрэбна для квеста. Таму я гаварыў, што гэта глупства тое, што я раблю. Прагрэсіўныя дылемы. Ага.
Я нават гэта будзе складаненька перакласці. Сэнс такі, што частка, ну, лідары нашых тутэйшых узняліся супраць тое, што мы паўсталі супраць палітыкі Аўстрыі, аўстрыйскіх камуністаў, гэта заставіла нашых тутэйшых не быць незадаволенымі, пачаць гаварыць о тым, што яны незадаволеныя аўстрыйцамі. Можна іх у гэтым падтрымаць, але гэта знізіць лінія партыі вось гэтай анархістаў, то бок тутэйшых. Яны ж і ёсць адзіныя ў гэтай партыі. Гэта з-за таго, што яны змянілі свой вектар меркавання, то гэта знізіць іх палітычную ўплыву. Так, мы можам... О, пачакайце-ка, ён сам па сабе анархіст, а мы можам змяніць меркаванне, калі Ябаров, я так разумею, гэта лідар, так, гэта іх лідар. Ён стане сацыял-дэмакратам, і мне гэта падабаецца, таму што ён зараз проста анархіст. Ён атрымае яшчэ паніжаную папулярнасць. Давайте скажам, што сацыялісты безнадзейныя ў нашай краіне, і гэта зменіць, яму трэба будзе адаптавацца, каб усё яшчэ мець папулярнасць. Хутчэй за ўсё, партыя будзе рэфармавана ў нешта яшчэ, таму што лідар змяніў сваю лінію, і гэта паўплывае на ўсю партыю. Увогуле, у нас тутэйшыя хутка трапяць у маргінез, так-то глобальна. Таму я не ведаю, ці варта нам увогуле бянтэжыцца на гэты фонд. Так, галерэя мастацтва яшчэ адна гатовая. Чаму так заробак вырас? А чаму ён так зараз купаў? Я не разумею. Ладно, гэта будынак адзін дабудаваўся, і мы у каротенькі момант паміж будынкамі у нас рэзка падляцела колькасць нашага заробку. Радыёрухавікі ўсё яшчэ вельмі высока ў нас каштуюць. Я не вельмі жадаю змяняць гэта назад, таму што... не, ўсё, ўжо не мае сэнсу вяртацца назад. Тое, што мы зараз... Наш заробак зараз самы аптымальны. Плантацыі у нас будуюцца, яшчэ пашыраюцца. А у нас... у нас ёсць... Не, у нас няма гэтай тэхналогіі на Выбачце. Тэхналогіі на аўтаматычную ірыгацыю у нас няма. Было бы вельмі добра, нашы плантацыі прыносілі бы больш. Пум-пум-пум-пум. Я так пагляджу на нашы групы, зацікаўленыя групы, яны усе вельмі задаволеныя, акрамя індустрыялістаў. Ну, там у індустрыялістаў праблема ў нашым змене стылю галасавання. Яны так-то схавана задаволены намі. Спадзяюся, яны хутчэй стануць проста нармальна задаволены, таму што зараз гэта выглядае трошкі дзіўна, і плюс яны пачынаюць, з-за таго, што яны нездаволены, яны спрабуюць пазбягаць аплаты падаткаў. Гэта зніжае, наш заробак. Мы так-то гэта перажыць можам, просто непрыемна, гэта ж нашыя грошыкі ўсё ж такі. Мы бы маглі іх у нешта карыснае пакласці. Пашырыць яшчэ нейкую індустрыю ў краіне. Блин, з канвоямі у нас нейкая жэсць адбываецца там. Колькі у нас яшчэ? Яшчэ будуецца порт новы. Мы можам зараз нейкі закон пачаць? Мне падабаецца перасоўваць новыя законы. Давайте паспрабуем яшчэ нейкі прасунуць. Права працоўных. Якая верагоднасць? Вельмі дрэнная. І гэта вельмі не спадабаецца індустрыялістам. Пакуль пачакаем. Пачакаем, пакуль яны не падыму сабе настрой. Гэта радыкалізуе індустрыялістаў, гэта радыкалізуе індустрыялістаў.
У нас усё яшчэ няма сістэмы аховы здароўя, каб вы разумелі, ў нашай краіне, і гэта дрэнна. Яна была бы вельмі... І зноў індустрыялісты будуць нездаволены. Да што ж ты будзеш рабіць? Сакрэтная паліцыя. Хто яе гэта падтрымае? Інтэлігенцыя будзе супраць, астатнія, у прынцыпе, згодная. Сакрэтная паліцыя гучыць як план. Гэта хоць і не ідэальна, але яно можа нас абараніць ад любых праблем. Ну, ад любых праблем. Хоць і у нас з'явіцца інстытут абароны дзяржаўнасці, скажем так. Гэта можа быць альбо нацыянальная гвардыя, альбо сакрэтная паліцыя, альбо гарантаваныя свабоды. Гарантаваныя свабоды, яны працуюць прыкладна, даюць розныя, вырашаюць адну праблему па-рознаму. Яны вырашаюць праблему незадаволенасці людзей, скажем так. Людзі могуць атрымліваць задавальненне ў прынцыпе ад таго, што яны маюць гарантаваныя свае вольнасці. Без аніякага выкарыстання нейкіх, ну, па тыпу узброеных сіл. Вось. Нацыянальная гвардыя будзе патрабаваць яшчэ і ўплыву арміі, можна яшчэ дадаткова будзе батальёны нейкія падымаць. Сакрэтная паліцыя проста працуе над гэтым, проста шукае радыкальныя элементы і дысідэнтаў нейкіх моцных, вось, з такім сачыць. Што, ну, гучыць не вельмі добра, але гэта ўсё, я гавару, гэта для вырашэння адной і той жа праблемы. Калі у краіне падымаецца нейкае незадавальненне, каб яго падзапавольваць хаця бы, калі не вырашаць. Вось, у прынцыпе, мы без гэтага спраўляліся, нам гэта не вельмі абавязковы закон. Вось. Галасаванне ў нас і так у добрым стане. Таксацыя. Не, гэта дакладна у нас не прымуць. Каланіяльнае рассяленне. Каланіяльнае ўзаемадзеянне нам, у прынцыпе, не вельмі патрэбна, таму што нам-то няма куды гэта прымяніць. Таму што у нас каля нас няма ніякага мясцовасці з нейкай культурай, якая, ну, слабай культурай нейкай. Ну, гэта не зусім прыемная назва, але... О, блин, я не магу прыняць. Скажем так, тыя, хто не змогуць абараніць сябе. Можна пашыраць сваю тэрыторыю за кошт тых, хто не мае сваёй моцнай дзяржаўнасці. Напрыклад, ну, тут уже і прыкладу тут не засталося. Вось гэтая тэрыторыя. Ахангар. Гэтая тэрыторыя увогуле вождь ёсць у іх пад кіраўніцтвам. Па ідэі, гэтую тэрыторыю могуць захапіць іншыя, нават без неабходнасці узброенай атакі нейкай, таму што гэта не зусім дзяржава, гэта набор плямёнаў. А калі у вас набор плямёнаў, то вы пакрыху можете выцісняць гэтых людзей. Нагадваю, мы ў эпоху імперыялізма, такога, знаеце, ведаеце, самага шчырага, самага незамутнёнага, які ёсць. Як пра гэтую эпоху звычайна і гавораць. Так-то імперыі існавалі ўсю сваю гісторыю. Вось, але ў нас тут якраз такі каланіяльная вось гэты момант, калі тэрыторыі захапляліся проста тым, што проста таму, што плямёны. Яны слабей нас, мы будзем іх цясніць, выжимаць. Нас гэта не датычыцца, мы тут на сваім астраўке, мы і так самі па сабе не вельмі так настолькі развітыя. Мы так з'яўляемся калоніяй. Філасофскі прагматызм. На нас увогуле з самага пачатку глядзелі неяк на херню нейкую. Брытанская рэспубліка на нас так і глядзела. Зараз уже трошки меркаванне сваё змяніла, таму што пачынае інвеставаць у нас, развіваць. А вот нашых суседзяў лахею ўсё яшчэ душаць бясконцае паўстанне. Лахеі ж дай каму патрымалі іх незалежнасць. Блин, ну я думаю... Давайте патрымаем іх незалежнасць. Я дагэтуль думаю, што гэта яны ждаюць патрымаць маю незалежнасць, але мне гэта не патрэбна. Я не супраць, калі яны стануць незалежнымі. У мяне ніякай праблемы з гэтым няма. У нас амаль 1 мільён людзей. 1 мільён, калі мы пачыналі са 100. А чаму, пачакайце-ка, чаму мне паказвае, што залежных у маёй краіне 700 000? То бок працуе 286 000, а залежная. Залежная гэта 707 000 насельніцтва, які не лечыцца працоўным насельніцтвам.
Гэта насельніцтва, якое мае менш патрабаванняў ад узроўня жыцця. Ну, і тут ёсць разуменне, што па тыпу у вас можа быць залежнае. Гэта могуць быць сталыя, гэта могуць быць тыя, хто на нейкіх інваліды, напрыклад. Яны з'яўляюцца па тыпу на папячэнні іншых людзей. У данным выпадку гэта знаходзяцца дзеці таксама, сталыя і яшчэ жанчыны, таму што жанчыны зараз у нас могуць мець маёмасць, то бок часткова яны могуць зарабляць, але хутчэй як, скажем так, бухгалтары, скажем так, нешта такія по тыпу багатыя жанчыны, у якіх ёсць свая маёмасць, за якой яны могуць атрымліваць нейкі прыбытак. Вось тады яны лічацца працоўнымі. Але няма масавай такой, у нас ёсць праслойка насельніцтва, якая не з'яўляецца працоўнай. Так. Можна змяняць іх колькасць, і вось для гэтага мне патрэбна, што я яшчэ магу? Мне атрымліваецца, засталося толькі жанчын на працоўным месцы, і тады колькасць працоўных павялічыцца з 5% на плюс 15%. Гэта адзінае, што я бачу, я магу ўплываць. Так-то тыя, хто зарабляюць, заробак асноўны ў дзяржаве прыносіць 286 тысяч насельніцтва. Зразумела, што ў любы момант у дзяржаве ёсць толькі я не ведаю, які ўзровень павінен быць у параўнанні. Па тыпу, колькі людзей рэальна там прыбытак нейкі салідны прыносіць дзяржаве, і хто з'яўляецца па тыпу на даглядзе вось астатніх. Ось. Я не ўпэўнены, як гэта працуе. Так што я не скажу, гэта высокі ўзровень, можа гэта і нармальны насамрэч, па тыпу, суадносна гэта трэць людзей у нас з'яўляецца вось працоўнымі. Мы можам падвысіць гэта толькі на 15%, то бок будзе там трошкі суадносіна зменіцца, можа дадасца яшчэ 100 тысяч чалавек і ўсё. Так, будаўніцтва скончылася нашае масавае. Альбо не, альбо яшчэ не скончылася, я не ведаю. Прыватны сектар пачынае больш актыўна будаваць, бо іх з'явіліся грошыкі. І у нас ёсць яшчэ больш пунктаў якраз такі у самы момант, зараз ёсць будаўніцтва яшчэ, заробак. У нас іх больш. Божа, якаго частнага будаўнічага сектару у нас зараз стала больш. Я магу ўсё ж такі прасунуць штосьці. Мне есть жаданне нейкі закон прапіхнуць далей, але ж мне не выглядае, што я масавая, я вось усё на гэта гляджу. Мелкая буржуазія будзе вельмі незгодная з масавым прызывам. Вось гэта можна паспрабаваць. Мы атрымаем радыкальных індустрыялістаў, халера. Чакаем, пакуль не супакояцца індустрыялісты. Брутальнасць паліцыі. Яны выкарысталі занадта шмат сілы. Так, гэтага... Не. Паліцыя стала занадта брутальнай. Мы не прымаем такога. І за гэтага у нас паліцэйскі інстытут спусціўся на адзін узровень. Нам не тое, каб ён зараз патрэбны такі моцны, таму халера з ім. Знізіўся і знізіўся. Як у нас? Наша электрастанцыя атрымлівае нармальны заробак. Яна не тое, каб у яе ж шмат грошай, але яна хаця бы ўжо патрэбная. Дагэтуль была такая праблема, што яна амаль не выкарыстоўвалася. З пашырэннем цэнтра горада і выкарыстоўвання гэта ў розных будынках, наконт будынкаў, і магу я нешта зрабіць. Яе карыстанне падвысілася, і гэта добра. Мы можам яшчэ керамікі рабіць больш. Добра, давайте вось гэтым скарыстаемся, у нас будзе вельмі дарагая кераміка. Каштаваць будзе як паравоз.
Что-нибудь я яшчэ могу падмяніць тут зараз? Не выглядае. Добра. Каб вы разумелі, моц нашай ліберальнай партыі настолькі высокая, што ў ліберальную партыю зараз падключылася у нас існуе 6 груповак, якія хоць штосьці значаць у маёй краіне. Адна з іх амаль вывалілася ўвогуле. І з 6 4 знаходзяцца ў ліберальнай партыі. Можа, мне мае сэнс рэфармаваць? А, не, зараз бягучая дзяржава самая легітымная, якую толькі магчыма атрымаць зараз у пэўны момант. Нічога будаваць не будзем. Мы зараз трошкі перазакрэдытаваліся за нашу дзяржаву. Нам трэба трошкі аддаць гэты крэдыт, які ўжо састаўляе 278 тысяч грошай. Аддадзім гэты крэдыт. Аддаем яго даволі хуценька, таму гэта невялікая праблема. Можа яшчэ продажам нейкім заняцца. Мы там прадаем опіум, які насамрэч мы з яго заробак не атрымліваем, як я разумеем. Але не. Я не ўпэўнены, выглядае так, што заробак усё ж такі ёсць. Дзіўненька, дзіўненька. Канвоі у нас вырасла колькасць. Цудоўна. Сувязь з брытанскім рынкам усё яшчэ не на 100%. Не магу нічога з гэтым зрабіць. Блин, до радыё бы добрацца, ну, мне падаецца, гэта не хутка адбудзецца. Оу, Брытанская рэспубліка пасварылася з Францыяй. Што ў нас? Ваенныя падзеі ўжо пачаліся, ці не? Маджарцін. Маджарцін, вы зараз пад кантролем Егіпта. Добра, Егіпет, ці ён удзельнічае ў гэтай вайне? Выглядае так, што я тут не бачу Егіпта. Цудоўна, Егіпет не ўдзельнічае. Гэта значыць, што нашы суседзі Маджарцін таксама не ўдзельнічаюць. Мы можам падняць нашу армію і таксама накіраваць куды-небудзь у ваенныя дзеянні. А можам і не паднімаць, таму што прамой небяспекі для нас няма. Альбо варта ўсё ж такі. У Брытанскай рэспублікі зараз у гэтым канфлікце на нашым баку, бачыце, як Афрыка сіненькая, гэта нашыя саюзнікі ўсе сіненькія, блакітныя, вы бачыце, гэта ўсё нашыя саюзнікі, а Францыя чырвоненькім. Ну, тут ёсць верагоднасць, што Брытанія будзе кантраляваць поўнасцю ўсю Афрыку, ну, альбо большую частку пасля гэтага. Няхай самі разбіраюцца, калі шчыра. Мне гэта не вельмі патрэбна, я і так неблага сяджу тут. Альбо ўсё ж такі варта хаця б армію падняць. А дзе гэты фронт? Мяне можна перанесці туды, калі ласка? Дзе ён знаходзіцца? Тут. Цудоўна. Ну, калі разім. Блин. Давайте паднімем армію. Давайте паўдзельнічаем, мы... Наша армія ўжо даўно нічым не займалася. Мабілізуем прызыўнікоў таксама і накіроўваем гэта ўсё. Куды б вас адправіць? Можна адправіць вось на гэты фронт вялікі. Замбезі фронт. Альбо дабіць вось тут. Ну, тут выглядае так, што ён сам даб'е. Давайте вось на гэты фронт адправім. У Афрыку, у южную, у паўднёвую. Наша армія адпраўляецца. Яна толькі будзе збірацца яшчэ па дарозе, яна часткова мабілізуецца. Я хацеў пашырыць сваю армію. Я зараз думаю, ці варта гэта таго. Пры мабілізацыі мы можам яшчэ выкарыстоўваць дадаткова цудоўна
Зараз мы страцім шмат арганізацыі ў нашай. Блин, вы бачыце, у мяне ўжо некаторы час няма чата, як апынулася. Эх, сяджу без чата, сумую. Я не заўважыў, які момант гэта адбылося. Дайце мне момант. Дык вось, якая ідэя? Мы можам зараз, мы страцім трошкі... Нашы аўтамабілі зараз пайдуць у ход. Мы страцім арганізацыю нашай арміі 50%. Гэта шмат, гэта да халеры. Але мы скарыстаемся гэтым, каб... Што мы атрымліваем? Наша армія будзе больш мабільнай на ўзроўні гэтага самага... На убойцы, то бок яна будзе больш мабільна перасоўвацца. Верагоднасць нечаканых манёўраў, таму што мы будзем больш мабільнымі, што дазволіць нам яшчэ перавагу дадатковую на убойцы. І таксама мы будзем хутчэй мабілізавацца. Вельмі цудоўна. Падтрымку яшчэ, што мы можам ім даць? А нічога, мы ўжо і так даем, што можам. Транспартацыю мы будзем выкарыстоўваць чыгунку, калі магчыма. Гэта будзе больш хуткі збор. І прыпасаў даем ім дастаткова. Ну, цудоўна. Галоўнае паглядзець, каб у нас хапала ўсяго для нашых цэнтраў. Мне ўсё яшчэ няма чата. Ён усё яшчэ памёр. Спадзяюся, хутка будзе. Я, на жаль, зараз без яго. Дзе там наша армія? Поплыла. Плыве. Амаль проплыла. А я думаў, што вы... яны на паўночны фронт высадзяцца. Добра. Тут Францыі ўвогуле няма чым адбіцца. Мы тут настолькі перавага у нас па фронту. Чата ўсё яшчэ няма. Твіч для мяне памёр. Спадзяюся, трэба праверыць увогуле, ці ёсць у мяне стрым. Я нешта сяджу такі. Весь задаволены. Так. Я залез у ОБС. У ОБС чат працуе. Дзякуй вялікія за пацверджанне. У мяне ёсць усё. Ну, чатка працуе. На жаль, я не магу яе паглядзець, таму што Twitch не ачыняецца на маім ноутбуке. Увогуле ў 0. Проста ён не загружаецца. Інтэрнэт быццам бы адсутнічае на ім. Гэта вельмі не дапамагае. Вось. Захоп Францыі хутчэй за ўсё не адбудзецца, таму што патрабаванні ў вайне якія у нас? Ну, не ў нас увогуле, мы-то тут увогуле ні пры чым. Францыя патрабуе правінцыю Транвакоры, вяртаць да сябе Малаю, я не ведаю ўсё, дзе гэта, забаніць рабаўладанне ў Травакоры, зноў жа, я не ўпэўнены, які гэта рэгіён. Давайте хаця б паглядзім, за што тут бойка ідзе. Ага, гэта ўвогуле ў паўднёвай Індыі. О, вярталася. Да мяне вяртаўся мой Twitch. Нарэшце, дайце-ка мне перайсці ў рэжым стрымера, а то я... Оп, ёсць, усё. Я вяртаўся. Заняло некаторы час у яго гэтым. Вось, яны тут разборкі, карацей, вядуць за паўднёвую Індыю. Але у Брытаніі ёсць свае патрабаванні. Вызваліць Квіан. А што такое Квіан? Вось гэта. Вось, можна патрабаванні паглядзець на мапе. Як зручненька, паглядзіце. Вось тут пажаданне. Трансфер Лахей. Гэта тое, што жадае Французская рэпубліка, каб яны перадалі Лахеі. А у Брытаніі патрабаванне вызваліць у асноўным вось гэтыя 3 калоніі. То бок нават не захапіць, проста перадаць іх. Ну, па тыпу вызваліць іх. І вось гэта. То бок, ну, гэта пра гэтую частку гаворка. Брытанія жадае вызваліць яшчэ Великабрытанія. Вось гэты кавалачак невялічкую правінцыю у Францыі. І вось гэты востраў у Корсіку. Ад французскага уплыву. Ёсць яшчэ што-небудзь, што яны тут пасварыліся? Ну так, атрымліваецца, Францыя ўжо дакладна не атрымае нічога з таго, што яна пажадае па выгляду. Мы можам перабегчы да Францыі. У прынцыпе, ёсць такая штука, калі толькі пачынаецца палітычная гульня, у якой я ўдзельнічаць не вельмі магу,
Калі пачынаюцца палітычныя гульні паміж нейкімі групоўкамі, можам абраць бок, і прычым не поўнасцю по тыпу мы выступім на іх баку і будзем атакаваць усіх. Не-не-не, мы можам сказаць, ну нам яны падабаюцца. Па тыпу мы вельмі заклапочаны тым, што жадаюць іх ворагі, мы падтрымліваем вось гэтую групоўку і ўсё. Тэарэтычна можам. Ну, як перабегчы. Хутчэй за ўсё, нам патрэбна больш самаўладання, ну, нашага не аўтаматычнасці, як это называецца? Аўтаноміі, вось, аўтаноміі нашай больш. І тады мы можам хутчэй за ўсё дзесьці такія, мы жадаем выйсці з вашага составу і пераімкнуцца да ганца. Ну, але хутчэй гэта не будзе нашым рашэннем. Наколькі я зразумеў, увогуле гульню 10-7-8 месяцаў назад сильно моцна перабалансавалі, так? Каб калі ты гуляеш за мелкую сілу, ты не мог навязвацца, куды ты жадаеш. То тыпу, я жадаю стаць вашым васалам, яны такія, ну добра, станавіся нашым васалам, вось гэтага нельга рабіць ужо. А ты не можаш стаць васалам па жаданню. Гэта по твой, хто жадае атрымаць цябе як тэрыторыю, вось ён можа ўзяць цябе васалам. То бок гэта не жаданне тваёй, наколькі б ты не жадаў, гэта павінна захацець вялікая дзяржава. Так, наша армія. Як ты? Па краху ўсё яшчэ ідзе мабілізацыя, там ужо нармальна батальёнаў. Мы ўвогуле ўдзельнічаем у нейкай бойцы, не? Ну гэта бойка не без нас адбываецца. Так, новая тэхналогія зброі для хуткага перазараджання, паўтараючыся вінтоўкі, але у нас такіх няма. Мы ваюем за зброю, якая належыць брытанскай імперыі. Мы выкарыстоўваем іх зброю. У нас вырабу зброі няма ніякай. Так, фронт калі прасунецца? Гэты фронт увогуле, як ён працуе тут у нас? Ну, выглядае так, што прасоўваецца же. Прасоўваецца па крыху. Альбо не. Не, захрас нешта фронт. Таму што бойка ідзе зараз актыўна. Разумеў. Нацыяналізацыя жанчын. У дадатак да слуханняў ва ўрадзе у актыўнасць камуністычнага рэжыму ў Аўстрыі газеты па ўсяму Варшангалі дакладваюць аб сенсацыйных гісторыях усіх дарослых жанчын у Аўстрыі, якія былі нацыяналізаваны як агульная, ну, па тыпу, як уласнасць. Можна сказаць, камуністы ідуць за нашымі жанчынамі. Альбо сказаць, гэта гучыць трошкі дзіўна. Ну, хутчэй за ўсё, гэта проста, ну, прыдумка папер. Я бачыў, ну, каб вы разумелі, я апісваю толькі кароткі тэкст у версіі, але знізу бывае яшчэ па тыпу яшчэ дадатковых тэкстаў. Выразка з газеты. Я бачыў гэта сам перад тым, як я збег. Чырвоныя, кіраўніцтва, як аўторыціс, тыпу, ну, паліцыя, паліцэйская паліцыя, чырвоная паліцыя патрабавала калектыўных оргій, унутры якіх няма аніякай павагі да жанчын. Усе жанчыны былі павінны ўдзельнічаць у гэтым. Міністэрства свабоднага кахання рэгіструе ўсіх іх пад тым самым пад пагрозай гільяціны. Вось такая выразка з газеты. Так, гэта па тыпу дзяржаўная уласнасць жанчыны становіцца. Но мне падаецца, гэта перабольшана, таму нахер гэта. Прыдумваюць. Так. Потоплена 9 канвояў, нашых канвояў. Нашы канвоі ўвогуле блакуюць зараз. Нам трэба пашыраць... Слухайце, нам трэба пашыраць флот, мне падаецца.
Ironclads. Легкі караблі, галоўныя караблі. Так, альбо манавары. Субмарыны нават могуць быць. Ну, давайте Ironclad вось гэтыя. Яшчэ у нашым порту. Так, у нас будуць баявыя караблі. Мы трошки пашырым свой флот. Бо мы можам сабе гэта дазволіць, калі шчыра. Трошки у нас ёсць. Альбо не. А, не, ўсё нормально будуецца, я уже напужаўся. Мы отправим свой флот сачыць за гэтым самымі нашымі. Вось гэтую кропку хутчэй за ўсё. Таму што яна самая галоўная для нас. Вось гэта кропка. Угу. Ну так, выглядае, што нам патрэбна больш за ўсё. Праз яе ідзе наш гандаль дрэвам. А куды ён ідзе далей? Звычайна просто паказваецца, куды ідзе далей гандаль жоўтенькімі кропачкамі. 60 канвояў тут праходзіць, тут 0 канвояў, тут 0 канвояў. Тут таксама 0 канвояў, я не разумею. Я так разумею, што мне патрэбна будзе проста паставіць у гэтую кропку свой флот, і мы абаронім свае шляхі. Пратэстуючыя як гэта? Inspired. Я уже пакрыху стамляюся і просто пачынаю забываць словы. Inspired. Натхнённыя. Натхнённыя рыторыкай Кавада Схіксірі, лідара інтэлігенцыі, адправіліся ў марш у Мікдіша, гэта наша тэрыторыя, падтрымліваючы узброеную інтэрвенцыю супраць камуністычнага рэжыма ў Аўстрыі. Я скажу, што Кавад Сікірі нейкі вармонгер адбіты. І хер з ім. Трэба яго ігнараваць. Таму што хто я, ідзе я, ідзе Аўстрыя, вы бачыце. Я не настолькі вялікая ваенная моц. О, гэта фронт, на якім мы ваюем. Ён пакрыху ўсё яшчэ... Ён-то закрас атрымліваецца, гэты фронт. Фронтавая лінія не прасоўваецца амаль ніяк. Яны тут абараняюцца даволі нармальна. Але аслабляюцца з іх боку. Пакрыху. Колькасць людзей падае, мараль таксама. Актыўныя бойкі скончыліся, і мы зараз працягваем прасоўваць фронт. Падаецца, прасунем. Так вось адступаюць яго арміі. Некаторыя. Усё яшчэ ёсць там узброеныя сілы, пайшла наступная бойка. Ну, нармальна. Мы падтрымліваем свае войскі, чым ёсць. Можна пашырыць... Не, нашу армію пашыраць мы не будзем, яна так ужо нармальная па памерах. Порт яшчэ ў нас гатоў, пашырыўся. Флот наш. А, у яго ідзе набор зараз. А давайте адправім наш флот вось сюды. Калі ласка. І прыказ будзе... Перахоп гэта што? Варожыя войскі, канвоі. Ага. Адмірал Конвойс. Угу. Адмірал Фліт, гэта every quarter of the day. Але гэта флотылі толькі. Можна знізіць падтрымку. Ага, добра. Давайте абаронім наши гандлёвыя лініі. Няхай яны эскортам канвояў займуцца. Бо нашыя канвоі пакрыху, ну, недахоп іх за гандлю становіцца. Трэба бараніць яго. Я так разумею, мне ўсё яшчэ спрыйдзецца яшчэ і падмацаваць яго. Блин, моц нашай... Патрабуецца ўсё больш і больш канвояў. У нас не хапае канвояў, нам порты трэба яшчэ пашыраць. Але грошай няма. Ядзім без грошай, карацей, просто чакаем.
Таму што зараз даволі шмат уходзіць на нашу армію. Таму што мы закупаем, мы як дзяржава закупаем у нашага насельніцтва розныя тавары, і нам патрэбна траціць на гэта грошы. Так, опіум ужо не прадаецца, халера з ім. Не тое, каб ён прыбытак вялікі нёс. Як выглядае, ніколькі ўвогуле прыбытка. Наадварот, нашы канвоі толькі траціў, я так разумею. Хоця, можа, моя праблема ў тым, што я вось гэтыя дамовы з... Слухайте, давайте прыбярем вось гэты. Па тыпу я зарабляю 10 тысяч на гэтым. О, дамова. Давайте прыбярем вось гэта. Піш, што 10 тысяч мы згубім. Але я не думаю, што мы насамрэч іх і згубім. Так і адбылося. Разабраўся. Усё. Калі мы гандлюем таварамі, якога ў нас няма, мы ніяк у гэтым гандлі не ўдзельнічаем. Вось і ўсё. Нават у нас заробак падвысіўся наадварот. Можа, яшчэ і доступ да рынку вырас? Так, і доступ да рынку вырас. То бок я гандляваў тым, што не маё, і за гэтага я толькі траціў сабе рэсурсы, якія мне патрэбны былі. Хернёй я карцей займаўся. Не трэба такога было рабіць. Новая партыя, сацыяльна-дэмакратычная. Гэта ў нас сфармавалася з тутэйшых і з працоўных. Добра, таму што ў нас яны аб'ядналіся, і зараз гэта не анархісты нейкія, а вось нармальная, адэкватная фракцыя. Можа, нават будзе мець сэнс перафармаваць нашу дзяржаву па выніках галасавання трошкі іншую. Так, гэтых тутэйшых можна тады Блин, а у нас тады ў любой варыянт, які мы збярэм, ён будзе даволі неблагі. Можа, варта сабраць нейкую максімальную... Не буду. Узрываўся бойлер. Атрымаем працоўных. Я так разумею, з-за таго, што ў нас яшчэ вяртаўся нарэшце доступ да рынку, нармальны, адэкватны, да брытанскага, кошт некаторых тавараў упаў. Такім чынам заробкі падняліся. І падаткі такім чынам таксама падняліся. Цудоўна. Я думаю, я зараз толькі паглядзеў на час, і я думаю, што трэба... О, не! Мы ў Амерыку перасталі пастаўляць каву. Чаму? Я не ведаю. Гандлёвы маршрут да гэтага самага, да Великабрытаніі знік. І гэта знізіла кошт кавы да жартоўнага ўзроўню. Мы можам зараз прадаваць за гіганцкія грошы ў Аўстрыю нашу каву, у Егіпет нашу каву прадаваць. І ўсё, ў прынцыпе. Яны перасталі піць каву? Не, хутчэй за ўсё маршрут альбо яны самі адмянілі, альбо яшчэ што-небудзь адбылося. Так, опіум не працуе. Гарбата. Прадаем гарбату ў Бельгію. І ў Прусію. О, заробкі зусім меншыя. Так. Гэта ўсё нам не належыць. Тканіну мы таксама шмат не робім. Неактыўны рынок гарбаты ў Прусію. Як толькі мы яго заснавалі, адразу мінус. Заробкі, карацей, мы гэтага атрымаем. Давайте так, час ужо трэба скончваць нам. У нас 1927 год, зараз, як вы заўважылі, час, з якім прасоўваецца ў нас кожны стрым, вельмі запаволіўся, таму што у нас з'явілася шмат чаго рабіць. Мы там дзесяцігоддзямі не маглі нічога літаральна зрабіць, нічога не адбывалася, а тут у нас бясконцыя падзеі нейкія. Мікракантроль з'яўляецца ў краіне. Вось. Дачакаемся ўжо выбараў. У нас выбары праз 120 дзён. Хутчэй за ўсё пераможа ліберальная партыя, але ёсць высокая верагоднасць у сацыяльна-дэмакратычнай. Салідарнасць сацыяльна-дэмакратычнай партыі. Давайте падтрымаем іх. Прывабнасць нават іх падвысім. Наш пясочак увогуле стронг настолькі. У нас у пэўны момант зараз прэстыж трошкі, з-за таго, што нас перагналі, але у нас прэстыж падвысіўся ў 2 разы. Пазіцыя амаль не змянілася, але яна падвышалася да 50 нават, да 50-го ўзроўня, што вельмі цудоўна. Дачакаемся зараз выбараў, і я буду ўжо глядзець, хто ў нас чым займаецца. На выбарах хутчэй за ўсё пераможа, як я гаварыў, ліберальная партыя. Высокія
даволі шмат галасоў у сацыяльна-дэмакратычнай партыі, што ўсё добра. Так, ліберальная партыя выкарыстоўвае чыгунку для свайго прамавання. Добра. Няхай стануць больш папулярнымі. Заробкі ўзлятаюць. Кайфы. 5000 кожны тыдзень у нас заробак. Так, чырвоны жах. Члены ліберальнай партыі яны гэта сам папярэджваюць сваіх выбаршчыкаў наконт сацыяльна-дэмакратычнай партыі электаральнай кампаніі. Так. Я магу сказаць, што сацыяльна-дэмакратычная партыя мае ўсе права любое права на тое, каб распаўсюджваць свае ідэі. У астатнім можна альбо нейкія па тыпу праблемы атрымліваць сабе, альбо сказаць, што па тыпу іх ёсць права. Яны маюць права, у нас ёсць зараз закон аб абароне гэтага самага слова, таму мы гэта права будзем захоўваць. Гэта частка нашай палітыкі. Не выглядае так, што яны прыйдуць да ўлады ўсё роўна, таму няхай. Папулярнасць камунізма ў маёй краіне ўсё роўна даволі нізкая. Галасаванне скончылася. Паглядзім, ці варта рэфармоўваць нашу дзяржаву, а ўвогуле варта. Для большай легітымнасці можна сфармаваць дзяржаву з даволі вялікага шэрага адначасова і ліберальнай партыі, і сацыяльна-дэмакратычнай. Гэта пакрывае 5 груповак з 6, якія ў мяне ёсць. Акрамя індустрыялістаў, альбо сфармаваць толькі з ліберальнай партыі. Розніца невялічкая, але пры большай колькасці людзей ва ўрадзе, партый ва ўрадзе, у мяне будзе больш выбару наконт законаў, таму я бяру вось гэтую. Рэфармуем сваю дзяржаву. Новы канцлер быў абраны. У нас можна будзе прасунуць права працоўных, потым, ужо не сёння, на адразу высокі ўзровень. Можна будзе яшчэ рэальна прасоўваць шмат чаго. У нас адчыніліся варыянты. Пакуль насамрэч не бачу. Вось, сістэма аховы здароўя. Мы можам яе прасунуць, чаго ў нас не было раней. Мы можам таксама пенсіі падключыць, але індустрыялісты будуць не вельмі задаволеныя. Ну і так, гэта асноўныя вось нашыя моманты, якія нам вельмі патрэбны яшчэ. Ну, выглядае неблага. Карацей, так, мы можам яшчэ рухацца далей. Вось якраз з такой дзяржавай. Усё ж такі масавы прызыў мы не можам сабе дазволіць, на жаль. Ну, добра. У нас усё гатова. Мы сталі яшчэ мацней за гэтыя 8 год, якія мы... Бачыце, наколькі павольненька. Мы там з адзін стрым нешта 40 гадоў, а тут цяжка ідзе павольненька у нас усяго там 8 гадоў. Добра. Паглядзім, хто у нас чым займаецца. А зараз у нас Ватафака БЛР гуляе у Baldur's Gate. Эрыка пачала Кандис. Кандис DBBS зараз. Кандис DBBS Incredibly Trick Lifestyle. Даволі такая наркаманская гульня. Я ўжо дасылаў да яе на гэтую гульню. І дасылаў да яе учора. Давайте сёння адпраўлю вас да Ватафака. І жадаю вам добрага вечара. Зараз. Дзе там наш Ватафака? Оп. Ёсць. Добрага вечара. Заўтра, нагадваю, у нас апошні дзень галасавання, і можна абраць гульню, якую вы жадаеце, мы жадаем паглядзець у пятніцу. Адпраўляю вас і добрага вам вечара.